Починаємо ефір. Так, хіба що Зараз. пайшло тут. Зараз поглядім, обновім усё. Зараз ми законфермим. Пакуль што на Ютубе не бачу. Твіч, як заўсёды, Я бачу. Уже пайшло у цябе, так? Вітаначкі, шановныя. Усім прывітанкі ў пятніцу ўвечары. Так, гуку пакуль што няма. Адзінае толькі трэба праверыць. Дед, ты... І тут ёсць. Два войса. У сэнсе два войса. Что? Одно чаго... У тебе, типу, штось цяпер... Вось, так. Все нормально. Гэта я просто правераю, як заўсёды гук. Эхо. Рэха, так Ага. трэба. Рэха мы любім. Так, ты інвайт праняў ці не? Я Вітаначкі прыняў. ўсім, дарэчы, са мной, як заўсёды, у пятніцу вечара ВРВ. Зараз будзем нешта рабіць. Што мы будзем рабіць сёння ўвогуле, апроч таго, што буду распавядаць, як адбылося эксперыменты на працягу апошніх 2 месяцаў. Дед, Мы ж сядзелі я з чую табою. табе двойчы. Выключы гук, дзе б ты там не сачыў за мною зараз. Так я табе двойчы чую ў навушніках. Не ведаю, хтосьці яшчэ. О, Хто всё. там у чаце жывы. Напішыце, калі ласка, ці рэха ёсць, бо я сабе чуў на Ютубе і на гэтым твічы нармальна, без рэха. Всё, так, пачакай, дай я пераправеру. Всё. Недзе Зараз гук скажу, тут все працаваў. добре. Мабуть, так. Фух, Добре. все, нормальово. Так, наколькі я бачу, мы сядзім у нейкай белай даліне. Белыя раўніне былі, да, апошні раз? Уже не памятаю. Катерпілар, Раяль. Апошні раз былі так. Так. Сервіс трейлер, гэта не тое. Ой, давай паглядзім, там у нас гэта... О, у нас там нагорныя рацэ, трэба рабіць дастаўкі. Ну, мне падаецца, так, там было шмат чагосьці. Так. Дай я зараз пагляджу. О, на Morrison Mining. Так, Mountain штосьці у River мяне... 1, Mountain River 2, Так, чакайце. 3, Insurance 144. тут кран патрэбны. Педрабы. Да, тут все, що завгодно, мабуть, може бути потрібним. Короче. Чакай, тут дрелінг сайт яшчэ застаўся у нас. На гэтай мапе. Так. Блин, мяне неяк крыва подключила. У сэнсе, перезайди. Ну. Ой, все, повертаться до меню. Ой, нейкія, бляха, паведамленні не кідалі ў твічы, ўсё такое. О, мабуть, я зноўку рэйдзяць. Не, гэта дурная сістэма ў твіч, мне не падабаецца тым, што... Давай, закидывай мне новый инвайт. Даю. Манак Паті, Варнагеймінг конвой. А што калі у мяне просто відэакартка згарэла і ўсё. І яно тупіць неяк у цябе, ці што? Да не, все павінна быць норм. Типа она ж за 6 лет не згарэла, што яно зараз згарэць, што ли? А чаму не? А то ты як у анекдоце, бляха, пра боты. Старыя, памятаеш такі? Не, магчыма, ведаю. В сэнсе, не. Малы прыйшоў да сябра ў госці. Яго фінгал пад глазам. Там сябра пытаецца, што здарылася. Бацька мне уляпіў за тое, што боты парваў. Дык яны ўжо тебе старыя. Ну ён і казаў, што, тыпу, дзед насіў 5 гадоў, ён насіў 5 гадоў, а на мне гэтыя боты скончыліся. Так і ў цябе, бля, 6 гадоў карткі. І ты думаеш, што яна яшчэ 6 гадоў працуе. І тут такая Хірекс. Ой, так. Ну, мабуть, тут, блін, отлагає, не? Калі што-то. Один хер не запрацавала. Ну, все, железо. Все, железо хана.
Што, будзеш за стрымом назіраць, як я буду адзін вошкацца ўзад уперад? Не, ну гэта ж, блин, не можа так быць. Карацей, О, я Ян, вітаначкі я перазайду у гульню наогул. Давай, выгружайся і маяч, калі ты там што. Так. Не, ну гэта індыш-праект, разумееш, там, блядь, могуць зламаць нахуй. Амаль штогод гуляем гэты інды-праект. Ну што, цікава вам, як прайшлі ў нас 2 месяца апошнія ў гэтых эксперыментах, што адбыліся на канале, што там па статыстыцы, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Што там па статыстыцы? О, цікава, Янка піша. Добра, в такім выпадку пачынаем. Калі хто будзе глядзець у запісы, гэтак далей, то бок не зараз, а пытанні будуць задавацца потым, то давайце перад гісторыю такую прамову. Канал жа існуе 8 месяцаў, так, і асноўныя актыўнасці з боку гледачоў пачаліся прыблізна з чэрвеня гэтага году. То бок лічы паўгады, правда, з 6 месяца па 12 месяц. Вось, гэта я маю на ўвазе, што агулам пайшла аўдыторыя, нейкія былі дасягнутыя не ліміты, як гэта, ну, так, паказнікі, якасныя паказнікі. Milestones пайшлі, так, там пайшлі падпіскі па 10, па 5, па 20 чалавек на тыдзень, карацей, усё гэта было. І апошнія 2 месяца ў мяне былі эксперыментальныя, 1 месяц складаўся з таго, што я толькі стрыміў, і адное відэа выходзіла на тыдзень. Вось, і зараз сёння апошні дзень эксперыменту, калі кожны дзень стрымы, як найменей 5 разоў, і гэта так і было, правда ж? 5 разоў на тыдзень было. Вось, і па 6, мінімум 6 відэа на тыдзень. Так і адбывалася, нічога тут не сапсавалася, усё было па графіку. Што ж за вынікі ў нас атрымаліся? Карацей, на гэтым тыдні усё правалілася к ебеням проста. Гэта было вельмі здзівіла мяне, дарэчы, што менавіта на гэтым тыдні аўдыторыя павялічылася літаральна толькі на аднаго чалавека. То бок адзін падпісчык, не, да гэта я мы да гэтага дойдзем. Чакай. У мінулую нядзелю было 190, увесь тыдзень 190 трымалася да серады, у сераду -1, зараз у нас 191. Мы не лічым -1, я табе зараз распавяду, чаму, там даволі смешная гісторыя. Вось, так. Крацей, не ведаю чаму, у мяне няма ніякіх узгадак, я не разумею, чаму на гэтым тыдні менавіта так адбываецца, але чыннік, які на гэта паўплываў, зразумелы абсалютна. Крацей, што тычыцца, давайце, мінулага месяца. Піша, што нельга да цябе падключыцца. Наноў трэба ствараць, так? Ну. Вось. Там ты месяц, дзе я толькі стрымеў і здымаў одну серыю на тыдні. Што там адбывалася? Прагляды паляцелі ўніз. Сапраўды. То бок прыблізна, калі па паказніках казаць, па-першае, было 17 падпісак за цэлы месяц, менавіта 17, не больш, не менш. Адпісваліся, ніхто не адпісваўся на той момант. Вось гэта не, чакайце, было 2 адпіскі, але чамусьці на наступны дзень было 4 падпіскі, то бок неяк оно там ураўнаважылася. Вось. І зразумела стала, што, па-першае, я ж на ютубе магу глядзець, колькі там людзей заходзіць, глядзіць, колькі яны прагляду робяць, на якія часы, гэтак далей, то бок знізілася не толькі прагляды цалкам, да, але яшчэ і час утрымання на стрымы. Карацей, ну, то бок неведама як, рэкамендацыі траплялі не да тых людзей, пры гэтым іх было надта не шмат. Колькі там было, зараз узгадаю, меней 3000 праглядаў за месяц, і пры гэтым максімум набіралася на адным стрымы, там 240, мне падаецца, праглядаў. Карацей, стрыміць не варыянт, проста стрыміць і нічым больш не займацца.
гэта 100% не варыянт. Самыя папулярныя відэа на той момант былі, адпаведна, у суботу выходзілі Construction Simulator, то бок яны назбіралі найбольшую колькасць праглядаў. Вось, магчыма, яны прынеслі гэтых 17 падпісчыкаў, таму што з стрымоў я памятаю, што 4 чалавекі прыйшло з SnowRunner, памятаеш, мы з табой гэта неяк абмяркоўвалі у той месяц. Где-то у нас быў вельмі такі выдатны стрым, так. эпізод. Да, менавіта ён. Вось. І у цэлым шлак, поўны шлак. То бок такім не займайцеся, хлопцы, ніколі. Гэта быў не патрэбны эксперымент, толькі стрыміць ніяк. Але, што вам сказаць... Відэаплатформа. Сапраўды так і ёсць. Яна не прасоўвае ніяк стрымы. Вось, на жаль, але так і ёсць. Так і ёсць. Стрымы ніяк не ідуць. То бок самі па сабе стрымы YouTube ніяк не прасоўвае. Таму што ёсць адчуванне, што такія алгарытмы, калі ты выпускаеш відэа, яны ідуць у прамоцыю, просто по дэфолце, по тегах твоих и так далей, тое, што ты можаш наладзіць. А з стрымом такога не адбываецца. Таму што я памятаю, што ў той месяц стрым скончваў, адразу лез у статыстыку, і там было, рэкамендацыяў 30. Гэта бляха выглядае, як з глузду з'ехаш. Як гэта 30 чалавекам паказала просто стрым. Гэта ж, абсурд. Немагчыма так. Вось. Пры гэтым у відэа, напрыклад, вось за гэты месяц, дзе шмат здымаю відэа і умерана, так бы мовіць, стрымлю, было одно відэа па City Skyline, якое рэкамендавалася просто 37 тысяч разоў, то бок гэта рэкорд на канале па колькасці рэкамендацый, па колькасці прагляду ён таксама стала адпаведна найбольш праглядаемым, і там ёсць нейкія думкі наконт таго, як жа ж гэта адбылося, чаму гэта адбылося. Вось, што тычыцца гэтага месяца. З тым месяцам, зразумела, я так мяркую, калі не, то задавайце пытанні, безумоўна, на ўсё адпавядзем адразу. Што тычыцца гэтага месяца, насамрэч, я нерэальна стаміўся, я буду, бляха, адпачываць. Я ўвогуле да Ютуба не падыду на як найменей дні 4. Просто нават не чапаю. Вось, гэта 100%. Таму што... Асабліва сталкер табе стаміў, потому што, бляха, у жыцці ходзіш, у гэтай гульні ходзіш, дайце дзеду адпачыць. Так, пакуты тут, пакуты там, і яно просто, я ж казаў вось у чацвер, што, ад гульні гэтага не чакаеш, што так будзеш стамляцца, што ты будзеш неяк там спрабаваць вытрываць, і ўсё гэта не, да беса. Няхай яно ляціць кудысьці. Карацей, што адбылося на гэтым месяцы за 3 тыдні? Было добра, няблага, усё ж больш-менш ішло, зразумела, што Вейлгард нікому не зайшоў, Сіціс больш-менш зайшлі, ферма проста здзівіла. Можа быць так, і моя жонка таксама на Сіціс сядзіць. Ферма проста здзівіла, я насамрэч прыхуеў. Вось, і тут заўважна вось гэта розніца ў алгарытмах Ютуба, якую агучу. Карацей, што адбылося на гэтым тыдні, я не ведаю. Я нічога не мяняў, наладаў не мяняў, але на гэтым тыдні такі зноўку нібы мы павярнуліся на той месяц, калі я толькі стрыміў. Просто вось і прагляды, і рэкамендацыі, усё просто на гэтым свеце, яно просто ўніз, і з-за гэтага вось літаральна 2 падпісчыкі -1 пры гэтым, то бок агулам +1. Вось, так, калі адвярнуць увагу, што адбылося ў сераду, вы ведаеце, калі заходзілі, быў -1 падпісчык, і мяне сёння здзівіў YouTube, ён паказаў, што гэта быў за падпісчык, таму што ён аднёс яго ў катэгорыю, якую я ніколі не бачыў, але сёння ў праглядах, вітаначкі, Анюта, у праглядах, калі я глядзеў статыстыку, вось гатаваўся да стрыму, ўжо ўсё збіраў, і я ўбачыў, што, аказваецца, гэта быў аккаунт, які быў выдалены, то бок не чалавек адпісаўся, а яго аккаунт выдалілі. Аккаунт, раньше у мяне, мабыць, такіх 10-15 ёсць. Карацей. Я адразу, жартик прыдумаў, канешне ж, гэта, тыпу, нейкі там, не ведаю, капітан-майор,
які недзе наслядзіў яму за гэтае Камрад майор. за Z-прапаганду яго забанілі, выдалілі аккаунт, карацей. Можа быць і так было, я не ведаю, але, ну, карацей, гэта не Мабыць, чалавек чел просто адпісаўся. паехаў у Беларусь да родзічаў і такі, бля, Да выдаляемся, сваякоў. ўсё нахер. Ну, Тоже можа быць, так, таксама гэта можа быць. ўсё магчыма. А, ну, але аккаунт навошта выдаляць? Ну, карацей, не Ну, сутнасна. типу, бачыш, лепш выдаліць усё, каб нічога не было, да і ось. Мгм. Да агульных лічбаў давайте павернемся, што адбылося на гэты месяц. Невысокія насамрэч. Таварыш майор дадому паехаў, так і ёсць. Я Янка аб гэтым таксама падумаў. Што адбылося за гэты месяц? Актыўны месяц, калі ўкладаўся, калі спрабаваў. Не ведаю, як вам, а мне падаецца, мне нават і монтаж падрос, і ось Анюта казала, што на яе погляд таксама падрос. Ну, спадзяюся, што так і ёсць, але лічбы кажуць трошкі іншыя. Лічбы сярэднія за ўвесь перыяд. То бок, калі мы адмінусуем гэтыя 2 месяцы эксперыментальныя, а падпісчыкаў на той момант у мяне было прыблізна 150, на той момант, калі я вось гэты эксперымент пачаў, то гэтыя 150 падпісчыкаў рабілі трафіку больш, чым гэты месяц. Разумееш, так? То бок зараз у мяне за гэты месяц 391 праглядаў, раней было 520 за лета. Ну, ось, напрыклад, чэрвень, ліпень і жнівень. Ось, калі асобна браць кожны месяц, прыблізна яны мне давалі 490, 470, 521 быў рэкордны паказнік такі. Ось, але вышэй, зараз 390 гадзінаў прагляду. Колькасць падпісчыкаў таксама не самая высокая. Зараз 39, так? 39 было за гэты месяц. Але максімальна ў мяне было 47. Калі што, то бок не лепшы паказнік агулам. Вось. Ну і, адпаведна, колькасць праглядаў таксама было даволі дзіўна, але можна гэта было б спісаць на тое, што, напрыклад, не рабіў шмат відэа па танках, таму што раней відэа па танках асноўнае прыносіла. Там літаральна 2 відэа выпусціш, ну яны 1000 назбіраюць за месяц. Зараз відэа па танках нету, і вось тыя, што ёсць, неяк набіраюць, але ўсё роўна я так і не пераскочыў якасна гэты ліміт, які быў. Зараз я возьму папер сваю, каб не памыліцца. То бок на бягучы момант, колькі ў мяне было. Карацей, ось такая справаздача ідзе ў нашего CEO і main shareholder of the company, і вось гэта ўсё. Просьба пачакаць зараз 3900, будуць... 3900 праглядаў агулам на месяц у мяне. Пры гэтым, пры ўсім раней магло быць 3500, 3800, то бок яно так і захавалася. Пры гэтым, 150 падпісчыкаў, разумееш. То бок вось гэты эксперыменты, яны цалкам ніяк не паўплывалі на колькасць праглядаў. Адзінае толькі, калі ты не выпускаеш відэа. Вось такія справы. Агулам лічбы проста, не фонтан. Не фонтан. Яны 100% даюць разуменне, што высілкі, якія робіш, да? І стрымы, і колькасць відэа, яны не вартыя гэтага. Трэба неяк па-іншаму. І YouTube, калі ты робіш 6 відэа... Відэа-платформа, па-першае, па-другое, нават 6 відэа на тыдзень, YouTube похеру. Калі было 3 відэа на тыдзень, былі паказнікі нават лепш. Разумееш, так? То бок, няма чаго сабе рваць жылы і цягліцца. Я, карацей, рабіў 3 відэа на тыдзень, у мяне там просто на палову ўсё упала. Я павярнуўся да фармату, калі там, кожны дзень вот нейкае відэа выходзіць. Ну, фішка, просто ў тым, што я як бы так крыху падладкаваўся, каб і твае стрымы там вечарам глядзець, каб быў час і то і сё, і у мяне было багата запісана контента. І, як бы пачнецца Новы год, там выйдзе і новы сезон SnowRunner, і штосьці там па Expeditions павінна быць апублікавана. І тыпу я такі, бляха, надо ўжо як бы паспяшаць, і, карацей, багата контенту там паназапісваў, панапубліковаў, так яно, атрымлівалось.
Але фішка просто ў тым, што ў мяне ж контент, ён як бы просты. Я сеў, запісаў, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, як та стара бабка каля пад'езду. І ўсё, і гатова. Але ты, ну, ты робіш монтаж, ты монтуеш відэа. Я табе так скажу. Ось тут гэта, блін, вельмі такая слізкая сцежка, на мой погляд. Тыпу, таму што я рабіў ось 4 альбо 5 аналітычных відэа по тракам. Ну, ты стопудова мог пабачыць, калі на мой канал заходзіш, яны там у топе праглядаў, звычайна. І тыпу, што я скажу, вось 2 з 5 відосаў аналітычных яны ось стрэльнулі, яны прям вось стрэльнулі, то есть там одно уже 11 000 праглядаў, другое там 9500, мабыць 9800. І типа кожнае відэа там 10 по 40, по 50 подписчикаў прынесло. То бишь, ну, по гульням, ось что самое такое профитное, ось ты можешь там показать там топ-технікі там у фармінг-сімулятара, там яшчэ што-небудзь там, топ-технікі твои улюбёныя у гэтых самых, ну і парасказваць нейкіх там цудоўных фактаў. Я табе кажу, гэта будзе... Ось аналітыку больш-менш цэняць, але ўсё ж таки трэба разумець, што наш вось гэты беларускі моўны відэамаркет, ён такі як бы, ну, market, in sense of market. Карацей, я зразумеў цябе, зараз троху не пра гэтае, таму што аналітыка гэта зразумела. А я кажу пра свой канал, дзе летсплей, то бок я гуляю, у мяне, мабыць, ёсць нейкі сцэнар, гісторыя, як для фермы, напрыклад, так, і ты робіш гэта. Аналітыка гэта не пра гэты канал. А вось Ян зараз напісаў, што наколькі я ведаю, YouTube важна, каб людзі падпісвались падчас відэа, важней за лайкі. А я адпавяду тебе так, што апошнія важней за лайкі, лайкі ўвогуле ніяк не пінгуюцца. То бок людзі ці лайкаюць, ці не лайкаюць да звезды. А увогуле на рэкамендацыі не ўплывае, нічога не робіцца з гэтым. Я не заўважыў нейкай розніцы сутнаснай паміж відэа, якое было залайканае ці задызлайканае, так, ці наадварот, якое ніхто не чапаў. Тут дарэчы, я пагоджусь. 100% так. Ведаеш, што я заўважыў вельмі важнае? У мяне вось зараз, калі мы пачалі гэты месяц, эксперыментальны, 2 відэа было, яны выйшлі на адным тыдні, City Skyline, вось гэтыя самыя праглядаемыя, і фармінг-сімулятар на тым самым тыдні. Што мяне вельмі здзівіла, таму што той ролик по City Skyline промоўціўся просто неверагоднымі тэмпамі, там графік просто шалёны. Разумееш, там просто вось, калі ён пачынае з прагляду, ён такой пух, у космос паляцеў. Вось просто сходу. Чаму? Я не разумеў, пакуль не выйшла фармінг, і на наступным тыдні я не зразумеў, усё ж такі знайшоў там розніцу паміж німі. Таму што, напрыклад, на яго падпісаліся толькі 3 чалавекі з гэтага роліку. 804 прагляды было сёння раніцы, 3 чалавекі ён прынёс мне. Фармінг-сімулятар, які сабраў усяго на той момант, на тым тыдні, каля 70 праглядаў, не, 120 праглядаў, гэта зараз у яго больш, чым за 200 праглядаў. А тады ён прагледзены быў 120 разоў. На яго падпісаліся 8 чалавек. Разумееш? Разумееш, у чым розніца была, чаму адзін паляцеў вверх, а чаму не? Таму што пад City Skyline знайшліся людзі з розных рэгіёнаў, абсалютна. Там былі расейцы, там былі беларусы, я бачыў, якія пачалі ў каментах срацца. Яны не былі падпісаны. І галоўнае, гэта даказала мне потым, калі вы з Анію вось гэтыя тыдні пасля ўжо гэтых 2 відэа на наступных тыднях амаль пад кожным пакідалі каментар, і ты і Аня, вы падпісаныя, але Ютубу было насраць. То бок вы падпісаны на канал, пакінулі каментар і паставілі падабайку, ўсё як належыць. А Ютубу было насраць, ён не прамоўціў іх. А затое тое відэа, дзе людзі, якія не падпісаны, якія геаграфічна былі ў разных рэгіёнах, вось там яны сраліся, так, і гэтае відэа пайшло ў людзі, таму пайшлі гэтыя рэкамендацыі і гэтак далей. Вось. Ведаеш, што у мяне пад відэа з аналітыкай, там, ну, там кожны адкрываеш, там просто срач наконт таго, не, трэба было іншую коробку перадач ставіць, не, іншы движок,
Не, Типу іншая того. кампаноўка, типу, камплектую, що там просто такі срач заўсёды адбываецца, я ўсіх лайкаю, всім такі, так, Вы ваш правы, вы opinion правы. extremely valuable for us. Вось, карацей, вось гэта якасна і сутнасна адрознівае адно відэа ад другой, вось такі вынік, наверное, найважнейшы за вось гэты эксперымент, мне падаецца. Мабыць так. Таму што на гэта ўплываць я нават, не ведаю насамрэч, як гэта можна зрабіць, тыпу, як прамоўціць відэа вось беларускамоўных гледачоў. Таму што вось зараз атрымліваецца, што... TikTok? Можа быць. Ну, карацей. Я кажу, TikTok — платформа будучыні. Чаму? Да блін, там усе, я там, до речі, мабуть, 5 ці 6 беларускіх стрімераў ёсць, я за ўсімі сачу на всякі выпадак, каб яны там у нас ніякую тэмку не скралі. Але, там народ добра набіраюць, но я бы наогул сказал, што у тыктоце беларускамоўная суполка, яна шырша. То есть там вось народ у гэтым фармаце, нашы зумеркі там прям творчасцю займаюцца па поўнай. Можа быць. Так што там ёсць на каго разгарнуцца. Ведаеш, я тут хутчэй схіляюся да Рэйвана. Рэйван неяк агучыў, што гэта проста для пашырэння ахопу, бо я так мяркую, на тыктоке нейкія алгарытмы нібы больш, не ведаю, рандомныя ці што гэта. Пальцам у неба. Так, яны проста амаль усім там рэкамендуецца, і ты як... тебе скіпнуць і добра, нету, будуць глядзець. Так, выснова, каментары пакідаць трэба ўсім, хто не падпісаўся, не хочаш падпісвацца, сардэчна запрашаем лаяцца ў каментары, так, гэта база. Так, накіньце там вентылятор. Мы там Чтоб аж брызнула. Карацей, вось такія высновы, магчыма, хтосьці... Дарэчы, калі так агулам падсумаваць, то бок вы разумееце, так, што тыя высілкі, якія былі ў гэты месяц, я сапраўды стаміўся і яго нахер такім займацца, то, адпаведна, 6 відэа і 5 стрымоў гэтага 100% не будзе. Таму што, Да, дайце дзеду крыху пасядзець і паглядзець у сцяну. Не, тут не аб гэтым рэч, тут не аб гэтым гаворка, а аб тым, што ты не атрымліваеш... Всё адно гэта стамляе. Замелька плоская, я бачу. То бок гэта не атрымліваеш, ведаеш, задавальненне. Калі вось ты гуляеш у гульню, дасягаеш чагосьці, ты там, добра, тыпу, я малайчына. Дафамінчык з'явіўся, так, а тут 4 тыдні, бляха, ебашыш як конь, больш за 8 гадзінаў на дзень. Вітаначкі, Алекс. І па сутнасці ты атрымліваеш паказнікі, якія значна ніжэй, чым тады, калі аўдыторыі не было, чым тады, калі праглядаў такіх на стрымах не было, дарэчы. Той, каб на стрыме сабралося 9 чалавек, 7-8, вось так вось стабільна, так сядзелі стала. Такога, не было. Узгадай, лета. 4-3 чалавекі было, правда ж? Так. Але потым стрым заканчваецца, там нешта туды-сюды, глядзіш, ужо до канца дня ўжо 100 праглядаў, там до канца тыдня 250, такі, думаеш, няблага ўсё атрымалася. Алекс, вас спрашацца. Вось, дарэчы, вось такія крацей. Давайте, хлопцы, я у вас веру. Як такавой на сённяшні момант, на бягучы дзень, я не ведаю. Сапраўды, я не ведаю, як паўплываць на прасоўванне відэа. Я не ведаю, дзе знайсці гэтых гледачоў, якія б там спрачаліся, ці проста іх правакаваць. Дзед, у мяне ёсць тэмка, але гэта проста... Гэта чарнуха просто, топ узроўня. Не, дзякуй, не трэба. Я б хацеў, Не, тыпу, з точкі зору закона гэта так, з точкі зрэння чалавечай логікі гэта просто шыза. Карацей, глядзі, што мы робім? Мы закупаем у Літве 5 сімак па Еўрасу, ствараем 5 аккаунтаў верыфікаваных на Ютубе. Шукаем розных людзей, закидываем ім гэтыя сімкі, каб яны заходзілі на аккаунты з розных ID. І з розных ноунеймовых аккаунтах робім срач пад відосам. Каменты круцяцца, прасмотры муцяцца, профіт.
Это называется бета-ферма. І насамрэч паслугі гэтых бета-фермаў не такія ўжо і дарагія, насамрэч, так. Ёсць кампаніі, якія займаюцца. Не, ты поведаешь компанию, ну, попросить любой дурак сможет, а ты сам организуй. Самому зрабіць. Ну да, сам зраби. Пакуль у меня планаў няма, я нічога не магу агучыць. Адпачну у сераду прыблізна там з аўторак, магчыма, на наступным тыдні нешта вымалёўвацца будзе. Пры гэтым яшчэ я буду ведаць, як там моя праца ідзе з улікам гэтых свят, якія будуць. Нешта ж трэба будзе прыдумаць на святы, правда? Хаця б елку папосціць. Вось, дарэчы. Вось. І за сумленнасць тут, ведаеш, Аня, не столькі сумленнасць. Тут неяк трэба знайсці гэтыя ключы для алгарытму. Нам просто трэба прорвацца праз дно Ютубу, ведаеш? Ну так. Вось. Каб яны... Усё было б значна прасцей, калі б яны дазволілі прамоцыі рабіць на гэтыя відэа. То бок ты купляеш там гэтых 50 злотых закінуў, яны б там камусьці паказваліся, людзі б тыкалі. І я б ведаў, што маё відэа бачаць просто там, 100 000 чалавек, напрыклад. Разумееш? Так ты ж подчакай, так прамоцыі ж ёсць на ютубчыке. Ёсць. Можна ж рекламу купіць. Не можаш ты купіць, таму што мова беларуская яны баняць. Яны не разумеюць, і аўтаматам пры гэтым. Я гэта адразу рабіў. Мы з Янам гэта абмяркоўвалі, ты яшчэ быў не падпісаны на канал. То бок, глядзі, я рабіў ролик, добры ролик, дарэчы, атрымаўся, пытанняў няма, якасны, з гукам гаўно. З гукам гаўно было, але сам ролик, ён варт таго, каб, можна было паказваць яго. Так, і я раблю кампанію, у мяне, адпаведна, тайтл і апісанне ўсё на беларускай, і мне такі адразу аўтаматам бан, хоба, тыпу нельга, таму што мова беларуская. Я ўсё мяне на украінскую, праходзіць прыблізна дзень, плюс-мінус дзень, там, паўдні. І алгарытмы, ці то штучны інтэлект у іх там ёсць, ці штосьці іншае, і яно такое, хоба, так, і гэта не украінскае, тыпу, бац, і бан прилятае на гэтае відэа. І ўсё. То бок у іх ёсць спіс моваў, на якія можна рабіць прамоцыі гэтыя. Усё астатняе яны проста баняць. Вазьмі кансультацыю у крутога ютубера. Аня, ты ўжо гэтым кажаш мне з красавіка гэтага года. Супакойся. З кансультацыямі і гэтак далей. У якога крутога ютубера беларускамоўнага, які прасоўвае летсплей контент? Вось пакажы мне яго, хоць аднаго. Ну, па-першае, нас тут толькі 2. Плюс-мінус. Вось мы друг дружка і пракансультавалі. Засталося дадаць красавчык, і ты такой адказ, красавчык, ну і ўсё. Вось яны злева направо. Добра, давай у гульню, я не ведаю. Калі у людзей будуць пытанні, няхай задаюць, давай гуляць. Ой-ой-ой. Так, дзед, ты у Норспорт ці у Севернай Даліне? Ты у Норспорт, хутчэй за ўсё. Карацей, у меня я з'явіўся тут, я больш нікуды не гэта. У меня есть мысля, чым ты можаш заняцца. Есть такая темка у Blackbird. Drill Rig Disassembly. Так, нешта знаёмае. Давай сюди Blackbird. Там их 2. Вось яно, Saddle High Required. Гэта мы тое, што цягнулі, і я не туды зацягнуў, ці наадварот? Не, мы гэта яшчэ не чапалі, але пачакай. А актывуй мне Pipeline Repair. Будь ласачка. Ось, я там, дарэчы, завязу. Цудоўна, дзед, глядзі. Drill Rig Disassembly. Ты бярэш некі грузавік мощны, напрыклад, Oshkosh. Ён толькі ў цябе ёсць. Не, Дэры Ланкор у цябе ж ёсць. Мы ж табе яго знайшлі. Забыл. Конечно, забыўся. Ты адзін знаходзіцца на якой мапе ў мяне. Бачу. Роял. Тут рояль, тут не тое. Так, Анна Вінтер. А мабыць, ты яго ў гараж забраў? Не, ты зараз... ты на ім, так? На сваім ланкорне? Не, у мяне мой.
У мяне мой лонгхорн, а у Мгм. цябе другі. У гаражы хутчэй за ўсё паглядзі. Не, ён 3194 у меня стаіць на Mountain River. О, цудоўна. Ты можаш яго эвакуаваць у гараж. Так. Мгм. І дарэчы, ага, добра. Ад'язджаеш на фактары, там прадаеш гэты прычэп і едзеш у гараж. Эвакуюешся ў гараж. Потым ставіш высокае сядло і павяртаешся на Mountain River. Там, карацей, будзеш ехаць, там на карце бачна, дзе гэта херня стаіць. Oil Rig. І табе яго, моя рэкамендацыя, правесці праз мост, а не праз гэты трубаправод. То есть там, карацей, ну ты калі будзеш выязджаць, адразу едзеш налево. То есть зараз табе трэба... Вось бачыш, дзе ён стаіць? Вось тут? Ты маеш на увазе тут? Сервіс сайт. Там, дзе правей крыху. Ось Соміл, а, во, ось тут. Знайшоў? Угу. Вось, і там ты выязджаеш, і ось насупраць гэтай лесапілкі адразу налево. Едзеш, і потым галоўнае заехаць не ў White Valley, а на Gateway to the North Port. Тады ўсё будзе цудоўна. Ось сюды. Угу. Ага. Так, а мне толькі патрэбна скінуць гэты прычэп, правда, які у мяне ёсць? Конечно, там, ну, каля ж цябе заводзік ёсць, Мгм, тебе трэба там заехаць, нам яго прадаць, потым эвакуявацца, паставіць себе высокае сядло, і ўсё. Так, калі ж буду эвакуявацца, он мне ж заправіць, правда ж? Так, конечно, конечно. Ось, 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 ось. А я пакуль поеду падчыню пепелін. Пепеліне. Пепеліны чыніць, направляць заўсёды прыемна. Хлопцы, одно пытанне, што вы цягаеце, што тыдзень? Тут мапы на 2 хвіліны. А разумееш, тут жа ж багны яшчэ па самыя яйцы. Мапы. Тут же ж лядовыя мапы з лайном павухі, з багнай павухі. Плюс тут же ж багата контрактаў, всім трэба штосьці адвесці, завесці. Тут справ. Ты мне лепш адпавядзі, калі вы там з вожыкам нарэшце расчахліцеся са сваёй занятасцю, мы з вами пагуляем у Helldivers. А то мы гэты месяц, дарэчы, не стрымелі ніводнага разу. Ну, Так, дэмакратія ў небяспецы. Небяспецы. Зусім проста, ўсё закінулі. Дык, мабыць, вам дарогу будаваць спачатку, як на план. Усё адбудавана. Гэта гульня выйдзе ў наступным году. В Наступным наступным годзе будзе Roadcraft, сімулятор, я яго таксама прыдбаю. Мабыць, уже новы лаптоп з'явіцца. Мабыць, мне просто з Літвы не выкінуць. То таксама будзе цудоўна. Усё магчыма. Планы грандыёзнейшыя. Так, чакай, я нешта не. А, сервис хаб, ось тут. Не? Шукаю, дзе скінуць. Прычэп гэта. Прычэп. Это ж завод, там есть factory. Дед, просто трейлер, вось, трейлер глазками. Красавчик. Молодец. Ось туди едь. Еду. Ты мог там за хвилинку праз лес проехать с той дороги, але... Не хочу. Але. Дальше там новая фракция вышла. Что? Что был? Движок моцный. Самый моцный. Хотя ты что в прошлом эпизоде завез ту херню? Так, что все. А что за фракция? Что ты маешь на увазе? Я не памятаю, как бы у Helldivers некие фракции были. Так, он тут продается причепом.
Так. Ты коли эвакуируешься, тебе верне на Белую долину. Угу. И ты, короче, там retain track, пересядешь в гараж на не на Mountain River, а на Northport, так, и уже оттуль поедешь на этот самый, так, корочей. Так, не грузи. Я все равно не разумею, потому что у меня в голове мапы немає, як у тебя. Разумеешь, не? То-то и оно. Человек мапа. Да дед, просто рекавери прожми, що ти робиш? А гучить амаль як гэты. Некий персонаж. Чоловік швейцарський нож. Ну як, у Марвел такі ж є там Чоловік-паук. Чоловік-фонарь. Фонарик там є. Ліхтарчик. Так, дай поглядеть, може нечто ми знайшли нове, цікаве. Offroad, High Range, Fine Tune. Не, Westline ще недоступны. Ну, Westline это моцно. Что по колах? Offroad, Chains стоит. Ну все. Сток, не, Advanced Heavy стоит у меня. Лебедка, Twin Ну, Motor Advanced Heavy Heavy. это то, что тобі... Ні, Twin Motor Heavy на тобі не потрібно, тому що вона коротше за Advanced. Ага. Шноркель зрозуміло. High-low это стал. Все. Кажешь, просто ливать? Schedule high. Угу. Так, яшчэ раз. Ну, короче, Зараз маршрут давай. Довгим... Ну, едь на Mountain River. Mountain River 8. Наверх и там направо. Там выезжаешь с гаражу, направо. Направо бок и все. Полгоды прямо, потім направо. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус ніяк так. А як роботи дежуки, так. А у сенсі, що там туди нове? Хер їх веде. А тепер будуть іншопланетники чи щось подобне, а? Оу. Нават ось так ось. Чоловікоподобна яшчэ нейкая нацыя з'явіцца. Якія? О, да рэчы, у мяне Ані, яна просто пераглядзела ўвесь Стартрек, і яна ведае ўсе нацыі, якія там ёсць. Яна можа нешта падкінуць у якасці ідэі. Машыну на 4 чалавекі паказалі. Тыпу там транспарт завязут нават. Нішто сабе. Вось гэта абнова будзе. У ролікі было. Ну, можа і не завязацца, правда, калі гэта быў сінематык, то хутчэй за ўсё няма чаго. Нема на гэта выскачала палягаць. Заходзіш. Калі гуляць будзем? Не на гэтым тыдні, не, мабыць, не на наступным паглядзім. Я яшчэ не ведаю, што і як рабіць. Вось тут, дарэчы, я сёння скончыў Construction Simulator. Не сказаць, што я стаміўся за сённяшні дзень, але проста і працы было даволі шмат, то бок неяк галава пераключалася. Чакай. Просто заебаўся. Не. Я ведаеш, калі заебаўся? Я табе шчыра скажу, на гэтым тыдні, дзе раніца. Гэта быў аўторак, мне падаецца. Таму што у панядзелак у мяне было троху працы. Потым была здымка City Skyline. Троху нават монтажу было, там зусім кропля, таму што мне ж публікаваць трэба было з сераду і чацвер іх. Вось. І потым неяк у панядзелак быў стрым такі танкавы.
А, ну так, там же было 25% перамоваў. Там трышак быў просто на гэтым стрыме. Яно неяк перанеслася на аўторак. Щось не Я- пайшло. Там, да, я ўвогуле, я не паспаў нармалёва, і ў аўторак зноўку монтаж. Праца, я до 11 гадзіны працаваў, потым монтаж, як шалёны, блядь, до самого стрыма. З перапынкамі там забраць малога з садочку і ўсё такое. Тую Анюту з працай, і, блядь, я так стаміўся неверагодна. Я ўжо калі запусціў гэтага, бляха, Індыану Джонса, я просто не хацеў, разумееш, пачынаць. Але Індыянка Джонс быў неблагім, мне спадабалася. Першая часціна, другая так, яна добра пайшла, потому што гульня лёгкая. Калі б я Сталкер запусціў, мне падаецца, я просто у вакно выйшаў пасля гэтага стрыму, калі б Сталкер адпавядае, так было. Да, я бы яшчэ такой сидел, дед, постав ПНБ, купи ПНБ, Блядь, замодификуй. Я за гэтае ПНБ, я просто табе вока на жопу нацягну, калі мы сустрэнемся. Калі ты скажаш. Просто, блядь. Не здрасце, не на сяру, просто адразу дам. Як довести деда? Ну... Довел, бляха. Ну типу, блін. По логіці рэчаў, типу, ну павінны былі распрацоўшчыкі ось за ручку давесці і зрабіць нейкі нармальны квест, тому што, типу, бляха. Гульня про тое, што мы лазім у гэтых катакомбах і гэтак далей. Там халадно. Нам супрацьстаяць мутанты. Ну не заўсёды, але так. Ну, карацей, там нам супрацьстаяць нешта з вельмі выразнай цеплавой сігнатурай. Типу, бляха, ну ПНБ, цеплак, гэта просто як было. А это настолькі ж лагічна, як кіданне болту ў гэтай гульне. Так прыгадна пра ўсе можна было б, напрыклад, зрабіць тыя самыя... Табе просто прама ехаць. Чакай, я акуляры зняў, я не бачу нічога. Прама, гэта значыцца сюды налево. Правее. Сервис-сайт. Скрыжаванне возьмите правее і едьце на сервис-сайт. Добра. Потым туды ж павернешся. На гэтую гору павернешся і направо. Штосьці пра цеплак. Пра цеплак нешта. Мне падаецца, што гэтая механіка, якая зараз ёсць з пошукам тых же самых артефактаў, як яны там называюцца, анамалій гэтых. Вось. Мне падаецца, она састарэлая. Вось калі б быў нейкі такі не цеплавізар, да, вось. Гэта ж усё ж такі камяк энергіі гэтай анамальнай. То бок яго ж павінна было бачна, ці то апраменьванне нейкае з яго ісці, ці штосьці падобнае, а ўжо чэлендж зрабіць не ў тым, каб, ухіляючыся ад анамалій, што насамрэч надакучвае рана ці позна, знайсці гэты артефакт, а лепш было, каб знайсці яго, дасягнуць той кропкі, дзе ён ляжыць, праз розныя там лабірынты, праз нейкія лагічныя задачы, чаму не? То бок, карацей. Не дапрацавалі. Шмат чаго можна было б зрабіць, але бачыш, ось з кім мы там размаўлялі ў той момант пра... з Вожыкам, з Вожыкам. На мой погляд, гульня сапраўды, яна не была ў працы 13 гадоў. Яна ніяк не падобна на гэтую гульню. Не, годзіка 2. Вось, ад 2 до 4 гадоў я б даваў. Вось і ўсё. Максімум 4. Які ты гарны быў бы пракурор, не кажы. 2-3 тижні. Ну я би багато не дав, а 2 років. Ну що, сам не справді, не люди, що ли. Так, піпірка, я ведаю, як становиться, я ведаю. Давай, пірк. Ось так. Атачимся. Заатачилися. І кажеш назад зараз їхати, так?
Угу. Поднимаешься наверх, а потом направо. У Педра Бэй? Не-не-не, тебе, блядь, не треба у Педра бій. Тебе ж треба доставить на этот самый, на Норthport. Нордпорт. А, ти ось сюди маєш на увазі, коли я проїхався, так? Ну. Так, ты... Не-не-не-не-не, дед. Не тут. Едешь до переходу на White Valley. И там поворачиваешь направо, тому что ты эту І херню, все. наколькі я пам'ятаю, под трубопроводом не протягнеш нормально. Ты, конечно, можешь, Добре. ну, зробити рай, але, наколькі я пам'ятаю, гэта не як шляпка. Все, то тут налево, а там уже направо. Угу. Тут налево, там направо. Exactly. Вось, і што яшчэ б хацелася? Не хочацца вечарамі стрыміць насамрэч. Мне было так файна табе не перадаць летам, калі я зранку пастрэміў. Раніцай? Так, раніцай пастрэміць, і ты больш-менш вольны, ты там вырашаеш увечары, ці то ў танкі залезть, ці то відэа зрабіць, ці нешта, ці наадварот, фільм пасмотрець, паглядзець за жонкою і так далее. А ну, тут, на бляха, самой стрым. справе мне так само было файней, тому що я хоч під час роботи і на коли заходив, там щось пищунькав. Ну, А вечером, бляха, захожу, я таки, бля, я заебался. заёбаный львок. Ну, А у меня, я так само заўважыў, ведаеш, увечары я толькі зараз чамусьці пра гэта падумаў, што ўвечары я, напрыклад, не гляджу стрымы. Ну, відэа, так, я магу паглядзець. Але стрым, ну, вельмі сумнеўна. Ён можа недзе на фоне ісці, калі я ў нешта гуляю, разумееш? Але не, я так не каментую, не гляджу нічога падобнага. ну ось. Таму найверагодней, калі мы будзем увечары стрыміць, то вось толькі кампаніі з табою, з Вожыкам, з Янам, ці нехто можа яшчэ далучыцца. Ну, карацей, Ебать, когда сёння навіна-то была якая, прабач. І карацей, на мяне ведаеш, што падпісаўся? На мяне падпісаўся Усяслав Радзей? Не, той, які тутэйшы шляхціш. А, Да, разумееш? цудоўна. Панакідаў мне каментароў, лайкаў, просто цудоўны чалавек. Я просто прыхуеў. Ну, гэта цудоўна, цудоўна. Усяслав Пашковскі, о, як яго клічуць, мне падаецца, так яго фамілія. Ну давай, родненькі, ну што ты? До рэчы, шановне господарство, мои подписчики и подписчики Ой, чуеш, деда. О, пролезла. Чапляйся, дед. Та не, яно там Чапляйся. зачапілася гэтымі, бляха, нагамі сваімі. Тут просто схіл. Яно такое брэк. Ты чапляйся, Давай, ты- за ступы протягивай. Так вот, Я что тебе я Віктор хотел Жук, донести. вітаначки, дзякуй за пожаданне добрага вечара. Тобі так само. Так вот, 28 снежня выходить добрая і цікавая гульня про неолит, мезолит і ось гэтае ўсё на маім канале. Паколькі Але. гульня Expedition ніхера не раскрыла першабытную культуру Ты вырашыў гэтае Аризоншчыны, пытанне. я, карацей, знайшоў тую самую гульню ў сабе ў закрамах, якая гэта здольная зрабіць, таму как бы, вот. Насалоджвайцеся, карацей. Да, ніхто не залишится пакінутым. Мы ўсіх знойдзем і ўсім данесем пра першабытных людзей, неаліт, палеаліт і вось гэта ўсё. І мезаліт. Потым мы пойдзем у там, медную рэвалюцыю, у бронзавыя стагоддзя і вось так далей і так далей. Таму лайк, подписка, коммент. Мабуть, деду таксама понравится, он таксама захочет погулять. Паглядзім, все будзе бачна. Зробіш гэта пасяленне дзесьці там на Гарадзеншчыне. Дарэчы, у вас же ж ёсць там все это старажытны мелавы кар'ер ці што? Конечно, Ось там, вядома дзе- ёсць. А хочаш Ось. распавяду табе штосьці ў мяне карацей вёска, яна стаіць на пясчаным беразе высокім, над днём нам.
Вось і ну адпаведна яно і выглядае нібы там было павінна быць нейкае паселішча, разумееш, што бок калісьці Нёман жа ж быў шырэйшы, таму што вода была вышэйшая, ўсё такое, але зараз яна спусцілася і там бачна проста вось гэтае русло ракі старое. Вось, а вёска стаіць вышэй, значна вышэй, то бок прыблізна так па вышыні метраў 15 вось над гэтым, над старым руслам. Вось, і мы там просто вошкаліся на беразе з дзецьмі, і тут бац, моя дачка знаходзіць тыпу каменьчык, глядзі, які прыгожа. Яна дае яго мне, а там светлы крамень у выглядзе стралы, гэта канцавіка стралы. Прыкінь, і ён такі ўжо добра адпаліраваны, то бок, ну там бачна, дзе саскобы былі, так, калі там маслалі яго. Падарунак ад паляўнічых. Ага. Вось, і ён там, крацей, проста ў гэтым пясочку ляжаў хялера знае колькі часу, але, ну, такі добра такі быў адпаліраваны, і агулам форма ўсё ж такі была вызначальна. Так, а куды мне тут? Ты што хочаш сказаць, што твоя вёска старэй за Маскву? Блять, я гэта не могу сказаць, я могу гэта толькі зацвердзіць. Москва. Чакай, куды... Ой, бля, мне ў пот гэта цянуць? Так. Так па бля, табе па асфальту цянуць, всё ж добра. Па Я ж дарогах, сейчас планаваў. Планіроўшчык. Конечно. Пацягнуліся. Так, прабачце, і за каго там гуляць будзеш? А, гэта ты маеш на ўвазе гульню пра ВРВ, за каго гуляеш там? Гэта РТС нейкая ці што? Так, гэта РТС, мы будзем будаваць старажытную, па-першае, пабудуем старажытную стаянку. Там будзе, карацей, там будзе ўсё, як антраполагі завяшчалі. Вось гэта ўсё. Будзе цудоўна, будзе цікава. Будзем вяліць мяса, лавіць рыбу, паляваць на там дагістарычных жывёл. Ты калі сказаў, ты сказаў дагі, і мне чамусьці ў галаву дагістанцаў. Што, блядь? Соседи Чехов. Соседи Чехов, ну. Ось, там, карацей, вельмі ўсё цікава прыдумана, будзе много рознага. Цосьці ты так описываешь, калі коротко, нешта падобна на Settlers, не? Не гэта? Не, наогул не гэта. City Skyline па-неаліцку. Вось, гэта, ну... Яно. Але ў сэнс, ось такі таксама горадабудаўнічы сімулятор. І ось гэта ўсё. Так что, ну, будзе. Чым позаймацца. Я памятаю, на мобілках была такая Age of Empires, типу так само там пачинаеш з нейкага паселішча. Age of Empires гэта Age of Empires. До рэчы, там была праведзена праца, чалавек на табе падпісаўся, так што і чакаю, калі мы ўсе траіх пойдзем гуляць у казакі. А, гэта той сябра твой, які заходзіў? Да, Бодя, так. Мы, дарэчы, з ім гулялі 2 раза. Мінімум гэта займае 2 гадзіны. 2-3 гадзіны. Стрым, паўнавартасны стрым. Там просто будзе адбывацца нейкае шаленство кожны раз. Там просто такія фартэцы адзін проці аднаго будуем. Там, карацей, колькасць юнітаў, якіх мы пабудавалі, там дзесьці ўходзіць за 4-5 тысяч, і там страты юнітаў таксама дзесьці па 3-4 тысячи. Там просто армія ідзе на армію. Так што дзед будзе цікава. Паглядзім, паспрабуем, чаму не. Ну. Можем зыграць.
Там на троих так само можно, ці на двоих только? Да, там хоть на сколько угодно. 8 человек. Як у Максим. героїв. 8 человек, Максим. Ой, Назарыч, Максимум. привітання. Можна з нами у SnowRunner? Серйозно? Дожили. Тоже. У тебя стоит SnowRunner, чи ні? Да, головное питание. Так, мне яшчэ доўга ці недоўга база? Ну я ж пасярэдзінкі недзе там, не? Да, тебе там зусім крыху осталось у параўнанні. Так, гэта не тут яма была, гэта карты, якую выкапалі. Не-не-не-не-не, это на Mountain River. Так, Ян, я стрымлю на Twitch увесь гэты час, увесь гэты месяц. У гэтым палягаў жа ж эксперымент, дарэчы ж. Дзед, распавядзі нам, як табе Twitch як платформа? У адрозненне ад Ютуба гэта стрымінгавая платформа. Вось і ўсё, што я магу табе адказаць. Усё заточанае, загостранае менавіта пад гэта, вельмі добры функцыянал, вельмі добры водгук, вельмі добрая карцінка пры нізкім бітрэйдзе. То бок я на YouTube, каб атрымаць карцінку, якую бачаць зараз гледачы, гэта калі што Full HD, гэта не 4К зусім ніяк. Мне патрэбна найменей 9000 бітрейду, гэта вельмі шмат. То бок я нават ставіў 12 калісьці і было вельмі блізка. Што гэта такое і сколькі яго трэба? Бітрейт гэта проста сыходзячы твой трафік, колькі пасылаецца ад цябе на платформу. Просто я хацеў бы некалькі відосаў по гульням запісаць. Мне трэба OBS настроіць, мне трэба, бляха, адэкватныя налады выбраць. О, там гэта відос на лёгка. 15 хвілін не займаў. Я зразумеў. Я на відэа ўвогуле, я сабе раблю 24 000 бітрейта. Ось і дзякуй. Забыло б за што. І як поспехі з твічом, слухай, ну тут вельмі плотна сядзяць нашыя хлопцы беларускамоўныя на тых стрымерах, на якіх яны ўжо... Мы іх усіх вітаем. І чакаем да сабе. На якіх яны падпісаныя. То бок Лепус неяк казаў нават на адным са стрымаў, што сапраўды аўдыторыя ўся, яна па сутнасці ўжо размеркаваная, хтосьці там трошкі больш мае, хтосьці менш гэтых падпісчыкаў, але вельмі заўважна, калі ад аднаго буйнога стрымера ён скончвае свой стрым, гэтая аўдыторыя пераходзіць да другога стрымера. То бок аўдыторыя яўна не расце, яна не цікавая ў сэнсе росту, яна цікавая толькі ў бок падтрымкі нейкага ўзроўню. Ну, сапраўды, таму што Twitch, дарэчы, ён мне вельмі падабаецца тым, што ён вельмі лаяльны да стрымера. Калі мы кажам пра YouTube, у цябе павінна быць як найменей 500 падпісчыкаў, каб ты мог зрабіць падпіску. Пры гэтым ты павінен прайсці акрэдытацыю і ўсё такое. Так. Гэта сапраўды цяжка. Многія проста не робяць гэтага. А пры 1000 падпісчыках ты таксама праходзіш той самы яшчэ раз гэты пекла, сваё круг пекла, і толькі калі пройдзеш, маеш права на манетызацыю відэа. Ды пры гэтым, манетызацыі табе пазбаўляюць, калі там нейкае парушэнне, маты і ўсё астатняе. А вось, на Твічы у цябе у сярэднім сядзіць на стрымы за месяц 3 падпісчыкі, і табе такія, бяры грошы, вось яны. Толькі нельга казаць некаторыя словы. Так, але бан. Палітыка бана, яна проста шалёная. Instantly засуджаем. Затое пры наяўнасці 3 падпісчыкаў і дасягненні нават насыпалі. You deliver all 3 oil riggers. Гэта мы так. А можна скокнуць у ваду? Гэта мой бой. Блин, я не ведаю. Лепш не трэба. Дай пагляжу, што тут можна зрабіць на гэтай платформе. Не, там можаш далёка заехаць. До краёў. Можаш і скокнуць.
Але не Я упевнений, жартую. тебе потом витягну. А телепортуватися ніяк, так? Не, я думаю, что может телепортоваться. Може взяти ніяку буханку, де отсюди сігануть туди. Да, можешь и так сигануть, давай. А слухай, ти огляд I цікавишся wanna ось be forever, я. машинобудівництвом? Ти цікавишся чи ні? Да не вельми, я інколи просто отримлюю там некі новини рандомно, що типа там то і все. Ну просто, блін, ведаєш, ну цікаво, як кіно, наприклад, у Білорусі відбувається. Тому що ось Білорусь, так, країна, от, щиро кажучи, ну не за що. Типу, у нас нема такого, що нам треба з East на West Coast возити, это, короче, там фури, да? Там Ну, по 2 дня ехать. Ну, бляха, але у нас просто шалений запит на бусики. Ось, бляха, будь-які. бусики ти маєш на увазі типу газелі? Ну, ось, бачиш, як вони засрали чоловіку мозг. Бусики типу Mercedes, там, Benz, там, Volkswagen Crafter, ось, Fiat Ducato, ось прям буси такі нормальні, там, по 3-4 Буси. тонни, ось прям такі здорові, нормальові бусики. Ну, не газель, яку просто трохтонник, херово добре. Трохтонник, добре. скопиздили з гэтага, як эта херня называется? Ford Transit. То есть газель Так, гэта так. просто Ford Transit, які перакульваецца на поворотах. Ну, калі хто не ведаў, адкрою гэту тайну. Я пам'ятаю, таємницю года. А ведаєш, чому яна перакульваецца? Я неяк размаўляў з Месца кіроўцаю. Не. Таму што у ладара газелі заўсёды наверсе, вось там знізу у кузаве ягоным ставяць груз, а наверс ён заўсёды трымае пару вёдзер запчастак на шляху сваёму рамантавацца, таму яны Я перакульваюцца. не здзіўлены ніякім разе. Карацей, дзед, есть тэмка. Давай. Муці. Адчыняй GR Enterprise, так, что нам трэба? Там есть Village Delivery на Mountain River. Ёсць Тебе такое. трэба ўзяць альбо прычэп, альбо нейкую іншую машыну і На 4, паехаць так? гэта зрабіць. Ну там на 4 поінта, але ж ты можаш заоверлодзіць яшчэ што-небудзь. Ну, карацей, гэта трэба гэта зрабіць, і для Morrison Mining там сервіс Hub Activation, але гэта мы потым крыху. Потым з гэтым разбярэмся. Так, ну мне тэлепартавацца трэба ж, правда, ў гараж. Ну так, у гараж там просто нізкае сядло паставіць. А можаш і просто пакінуць пакуль у гаражы, альбо взяць нейкую іншы трак і просто... Не хачу, я ўжо прызвычаюся да яго. До кого? До Дэрэка. Ашкоша? Ну, Ашкош ён такі, да. Ён можа. Да яго можна прызвыкнуцца. Так, дзе ж гэты флэтбэт? На 5 штук. Вось, не тое. Сайдборд. Вось. Так, куды тут ехаць? Карацей. Ехаць у Mountain River, не? Ці... А, Трейлер Стор і Warehouse. Ну, ты паглядзі, што табе там трэба ўзяць, загрузіць і... Цэмент і нейкія consumables. Ну, consumables, пачакай, я табе скажу. Ідзе стадыя планавання. Так, як заўсёды збіраемся гадзіну потым. Да, робіцца там 15 хвілін, збіраецца гадзіна. А, consumables ёсць на гэтай мапе на сервіс Hub Storage Zone. Ну, той, які, карацей, каля АЗС. Там Палёная ёсць. станцыя, Локстейшн, палёная станцыя бачу. Не. Вось тут. Это все на Mountain River везецца. Ты можаш зараз просто з пустым прычэпам газаваць туды, там усё На будзе. Mountain River. Всё. Ага. Ну, ўсё ёсць. Поехали. Ой-ой-ой-ой-ой. Трэба.
Треба йому все ж таки розказати, але потім. Та ні, все буде добре, все повинно А, да, все отримається, дід, все... Это ты там хвалишься. Все доступно. Я просто педаль подлогу тисну и все. Не, я ж просто ведаю, что коли что, мне ж придется знову тянуть это. Чудо от Минского завода коловых тяжов. Януся переживає за гендери. А до речі, слухай, за гендери. Ти казав, що там нейкі у Вейлгарді нешта будзе падобнае. Я пакуль не сустрэў проч таго, што ўсе паплечнікі яны бабы. Настолькі зараз з'явіўся адзін там ці два ўжо. Мінусы будуць? Мінусы ў сэнсе. Ну што паплечнікі дзяўчынкі. Не, яны там як заўсёды гэта робяць, напрыклад, зараз, калі ты не сустрэнеш ніводнага нейкі JRPG. Вось, не знойдзеш, калі б не было сексуалізавана, разумееш? Ну просто не трэба гуляць у кітайскім. Мяне рэйдзіт Angry Ralph, і ў мяне ўсё працуе, дарэчы. Вітаначкі, шаноўная. Вітаначкі, шаноўная мая. І адразу пасыпаліся падпіскі, дзякуй. Подписывайтесь на гэтага деда. Вітанкі, Ралеф, вітанкі. Як, дарэчы, твой Soul River? Я учора сышоў на свой стрим, не бачыў до конца ўжо. Ты будзеш яго праходзіць до самага конца, ці не? Ух, поляцелі ўжо тры запар просто. Дзякуй вялікі, дзякуй. Зламаў? Як ты яго мог зламаць? Малайчына. Я з задавальненнем пагляжу потым яшчэ. А ты, дарэчы, в РВ ведаеш гэтую гульню Soul River, ці не? Legacy of Kain Soul River яна называецца. Вельмі старая гульня, у Angry Ralph казаў, што кубиками зламаў. Ну так, ён учора сціраў гэтыя кубы туды-сюды наадварот. Пазлы як? Там зламаць пазлы было можна. Я з такім не сустракаўся, таму што мы калі з сябрам праходзілі, то неяк усё было роўна. Так, мы страшалі шмат часу, каб вырашыць, але ніколі не ламалі. Вось он, суровы геймінг. То бок, там, типу, можна було кубик некуди засунути так, каб потім не висунути, ці що? Чекай, ВРВ, порада потрібна, куди мені їхати? На склад, на warehouse? Зараз я тобі скажу, куди тобі їхати. А де ти? Засунув, не висунув, зрозуміло. На White Valley. Дед. Що? Ти мені казав їхати сюди. Чекай. Village Delivery. Тебе треба на Mountain River. Курва. Ось налево. Все, тут налево? Да, конечно. А там дальше по обставинам. Я гэта на мясцовасці зарыентыўся. 100%. Нешта у нас з тобой сёння вырве просто аншлаг нейкі сапраўдны. Ну, все-таки повинно быть. Мы там подводим вынікі, итоги, доводим корыстную информацию. Это по-перше. По-інше, ну... Широко, все зорки белорусскомовного ютуба собрались, як бы... Белорусскомовного ютубного гейминга собрались тут. Сьогодні, зараз, ось я на все. Все відовое, ось сьогодні. Ютуб просто не про це саме, не прокахайте. Треба неяк робити чат, мені подається, каб Ютуб не сумував, тому що там накидали на твічі рейдери і всі остальні, а Аня пише, що ми думаємо, що дід з глузду з'їхав. Потім Янка так само долучився.
Так, это был рейд на Твиче, или что. Так, мне у Village, ты кажешь, не? Не, это сюда привезти треба. Ты погляди, что тебе треба надо собрать Цемент и consumables. консюмеры. Так, сервис хаб, ты кажешь, там есть нечто? Налево. Тебе налево зараз. Прямо. Налево и ось тут повернуть, добре. Да, за мостом направо. Добре. Все. Мне треба, ведаешь, что с твоим голосом зробить навигатор. Буду ездить по Белостоку. Дед, направо. Дед, на наступном скрижаванні поверните направо. ПНБ не забывся купить. Рунда. Перший з'їзд. Зорки, ні, те ще далеко. Ось Ралєв, ось зорка Твіча. У яго заўсёды там шмат людзей сядзіць. Я яшчэ калі-небудзь разбяруся і таксама пачну гэтыя рэйды рабіць. Пакуль што не ўдавалася. Колькі не спрабаваў. Що буде? Так, что я хочу? Что мы Что нахер такое? робим? Вот так, проебал все полимеры, правда? Ага. Вот, дед, можешь мне у Morrison Mining активировать сервис Hub Reactivation? Reactivation. Хвилиночку тут поворот таки. Да, ты там, ну, едь. Так, Все будет добро. Мне просто, щоб капти активував, я тут все одно зараз пока заеду, пока заправлюся, пока White то, Valley. пока сё. Еще раз. Morrison Mining. Моррисон. Сюди. Майнинг. Сервис О. Hub Reactivation. Зроблено. Ой, великий дякую. Это заебись. Это заебись. Придумали. Едь, растусовывай. Цудовно тримався, цудовно. Зато у меня все працує на Твичі. Я уже не пропущу ни подписочку и ни рейдика ниводного. Все будет судовно, мне подається. Так, глядишь, може и выйдем на некие $50 в месяц, Анюта. Так, мне сюда. Каву собі купите. Что купить? Каву собі будете покупать. Не, я каву не пью, тому нет. Это не мое. За ніхера з'їздив, добре. Так, я бачу, Ой. ти... Я там так, щось роблю. Чекай, сервис перепад, это не то є consumables, это то. Consumables. Две штуки. Consumables. Ось, і потім їдь на склад, де это... Там цемент буде. Ой, да, там де цемент. Але от ти приглядись, які тобі більше подобається, як їхати, тому що там є два. На один ти вже їздив, а на другий, ну, є шанс, що можна і не вибратися, коли не ведеш Не дорогу. виїду. Правильний шлях. Так що ось. Ось. Зараз. Думайте. Так, де ж ти другі? Чекай, один. Бля, тут не показує. Зараз Кого? треба повернутися до свого Blackbird. Не Blackbird, GR. Як називається задача, яку я виконував з гэтым цементом і Ти? consumables? Ой, дай боженька память. Village Delivery. О, все, Сочи. Віляж. Не. Читав гэта видання The Village? Зівіляж? Фізіляж? The Village. Білоруська. Не. Пам'ятаєш, таке було? Не, это Village, я не чув такое в оголі. У меня один асоціація, гэта з... Як його? Жудості гэта ж виходив. Гульнявий. Мгм. The Village. Ай, як Silent там? Hill, на мой погляд. Silent Hill. Ці Resident Evil, Очень- ці нечто такое. Короче, The Village. Ну, Так ось, я гляджу гэту перадачу, часики тикають.
з Мені не Артемом подобається. Шрайбманом і Женечкою Сугак і этот, Остапеній. Угу. І вони там обмірковували міграцію, і типу, блін. Мені таке ураження, що люди не зрозуміли приклад того, як, ну, Ой, ще які підписка люди упала. покидають Дякую велике за країну. підписку. Да. Угу. Всем велике дякую, хто підписався на деда. Там, короче, блін, я нагадав собі вельми цікавий приклад. Ну, наколькі критична гэта можа міграція паўплываць на краіну. І ведаеш што? За прыклад. На якую? Давай перше. Адкуль емігрують? Ці куди? На абодве. На абодве. На обедве? Скажем, обедве. Но. Толькі на ту адкуль повлияло вельмі дрэнна, а вот на ту куды вельмі пазітыўна. Ну так і ёсць, так. Быў такі хлопчык, Хайм Рыковер. І ён у 1905 году... Ну, ён, дарэчы, ён з Польшы. Той часткі Польшы, якая таксама, як і Беларусь, была акупавана там расійскай імперыяй, і вось гэта ўсё. І карацей. Вітаначкі, патаіто, вітаначкі. Родители мальчика Хайма з'ехалі ў США, каб пазбегнуць вось гэтых пагромаў. Угу. Потым мальчик пайшоў у US Naval War College в Анаполісе. Ну, ёсць такая прикольная арганізацыя, хто ведае, той у курсе. Я не ведаю. Ну, карацей, самая прэстыжная акадэмія для афіцэраў морфлота США. То есть, як бы, ёсць Вестпойнт для сухапутных і Анаполіс для людей, хто з морем сябруе. І карацей, мальчик Хайм Рыковеру закончыў гэтую акадэмію, адваяваў першую сусветную, вторую сусветную. І карацей, ён у другой сусветнай працаваў як галава электрычна-механічнай баявой часткі караблёў, лінкораў. І ён па гэтай сцежцы пакрыху шоў і так прыйшоў у дэпартамент развіцця флоту з галіны ядзернай энергетыкі. Ядровой, ага. Чакай хвилиночку, чакай. Тут питання вельми цікаве. Хто з вас Максим? Патейта. Максим, гэта я. Так, а вось гэты гістарычны эксперт. Гэта ВРВ. Гэта ВРВ. Так. Калі што, на ютубе можаш подписаться. У мяне спасылка ёсць на ягоны канал, на гэтым стрыме, то знойдзеш там, калі што яго. Там он ёсць. Давай, прыцягвай. І ось, карацей, Хайм Рыковер, ну, у США ён стаў Хайманом Рыковером, і ён пакрыху пабудаваў атамны падводны флот для США. Ён просто, ну, прапушыў той факт, што трэба ставіць атамныя энергетычныя установкі у падводныя лодкі, а пасля на авіяносцы. І вось фішка ў тым, што атамныя авіяносцы яны закладаюць усю ту сістэму бяспекі і магутнасці флоту США. Ну, пакуль што так. Назовем. Ну, пакуль што так, але ось по факту. Из-за того, што вы мудні не змаглі забяспечыць бяспеку і развіццё чалавеку, ён вам у адместку пабудаваў атамны флот самы моцны на свеце. Жывіце цяпер з гэтым фактам. Гэта тое самае, як і Сікорскі. Тая самая. Гэта, прабачце, як і Азімаў. Азімаў, хто не ведае, Ісаак Азімаў. Што? Ну, як багата хто, але як бы бачыш, вось наколькі чалавек паўліяў на абедзве краіны. Але ёсць нюанс. Тут ведаеш, што, як табе казаць, на мой погляд, чакай, мне ў Village трэба весці гэта ўсё, правда? Зараз я сабе поінты пастаўлю. Знайдзі Village. О, бля, а тут у першы паварот. Ты мне не казаў, што сюды нельга совацца. Пачакай, я табе зараз... Я зараз тут выехаў кое-куды, зараз я табе ўсё скажу. Добра. Вось, аб гэтым казаў
адказ у сваім відэа, што найбольшую каштоўнасць нясуць менавіта гэтыя людзі, якія здатныя на тое, каб рызыкнуць, каб выехаць, каб змяніць нешта, таму што гэта незвычайныя людзі. Яны сапраўды з'яўляюцца лакаматывам. Ну, давай так, калі надта голасна казаць нацыі, таму што гэтыя людзі развіцця ў першую чаргу, таму што яны на срацы роўна не сядзяць, яны ў гэтым жыцці чагосьці хочуць і заўсёды хочуць нешта лепшае. Так, узгадайце 20 адразу. Вось. А тыя, хто сядзяць і застаюцца пасля такіх падзеяў, яны губляюць гэты імпэт. І гэта, разумееш, для іх падвойны удар. О, слухай, гэта як з крацістам гэтым Ван Дамом. Цудоўная аналогія. Амаль што трапіна, да. Ну, карацей, вось. Але псіхалагічна гэта доказаны факт. У тебе галоўны, ты цемент сабраў? Усё ўзяў, так. Цемент у тебе ёсць. Цудоўна. Ёсць. Так, любы шлях, які тебе падабаецца. Раніцу але хочу. я бы на твоем месцы ехаў бы просто до... Як яно калера называецца? Як яно называецца? Едь до мосту. Так, так і еду. І на мосту налево. Так. Ну, не ў гэтым пытанне было, але... Карацей. Дед, что там было? Разберемся. Что указывает на то, что ты хутчэй за ўсё доедешь. Тым больш, што яму гэтую я ведаю, просто аб'еду. Детур. Детур. Детур на ОНТ? Гэта складаны беларускі жарт. Хто, як ты любіш казаць, хто зразумеў, то зразумеў, хто не, то... Вы нічога не згубілі. Не згубілі, так. Ой. І ось. Ой, так. У нас з тобой увогуле планы на сёння колькі задачаў зрабіць? Да, 2 часика погуляем, да і ўсё. Типу, ну... То бок, па сутнасці... Ну, тут зараз доедем тудым-сюдым. Я зараз заранавейчу тут один хаб. Крыху паремонтуюсь, і мы з тобой хутчэй за ўсё, мабуть, што-небудзь зробім. Ну, просто трэба будзе тебе зноў Дерек прыгнаць. А можа і не Дерек. Можа штось іншае. Можа нават... Не, карацей, надо парабіць все, што там засталося у гэтай, у Mountain River. То есть чекай, якія там ёсць таски, задачки, і просто робіш і ўсё. Добра. Там, я памятаю, нейкае бярвенне трэба таскаць было, там кран патрабаваўся кудысьці. Бярвенне пакуль што не трэба, мы бярвеннем потым займемся, тому што бярвенне это заўсёды займае багата часу. Там трэба нармалёва так гатавацца да гэтай всей тэмкі. Думаць, які транспорт табе правильно падабраць, тому што... Прычэп адпаведны і ўсё такое. Ну, там прычэп, то ещё, як бы, ну... Пачні рабіць адно, там адразу там 1000 пацягнецца, там... Неяк так. Всё, готово. Ой, крыху засталася ўжо. Давай, дед, все будет добро. Ой, блядь, а я тут не улезу. Это куда ты лезешь? Вот трэба по іншаму шляху несці. І ехаць, а не то, як намалявана. Что ты, дед, улезешь? Не хвалюйся. О, Ральф на ютубе з'явіўся. Вам не сядзіць назад, так і запішу.
Вітаночки тобі на ютубчикі так само. Ой, Ван да, Дам не да. сидит. Ван Дам не сидит на заднице. Так. Ван Дам тут был ни при чим, коли що. Double Strike. Да, я про його згадали, коли там було про подвойний удар. Глядел такое кіно старое? Коли що, я недавно глядел. Мне сподобалося. Мне подобалося гэта 20 гадоў ці 30 таму. Мне сподобалася зноўку. Чаму зараз не паказваюць гэтыя баевікі старыя, я не разумею. Гэта вам не фільме са Стівеном Сігалом. Паглядзеў адзін, паглядзеў усе. Не, пасля той морквы з Лукашенком, не. Сігал у бані сядзіць, парыцца. Стивен Сигал неправильно моркву есть. Неправильно, и все. Не шляхетно. Так. Cargo Management, Upload. Готово. И Consumables. Готово. Мы зробили гэта. Давно. Так, что мне ще деда загрузить? Подкаст. Давайте подкаст. Накидывайте ж нечто там. Mountain River так казав. Он за Top of the World, дед. G. Не то. Гэта спачатку мапа, потым G. О. Mountain River, так. Что кажешь, тут у нас есть нейкая Моррисон есть. Звычайно. GR Enterprise on the top of the world. GR on the top. Ух, мать моя жанчына, тут 8 штук. 2 ходки треба робить. Ну вот, все, займайся. Тебе причеп на 10 слотов. Вернее, ну... На 5. Причеп на 5 слотов, так. Ну, и, по 4. Ну, по 4 палево, я по одну велику. Дровляные бельки. Что? О, апгрейдники тут есть. Лишь не доеду до его. Да, заедь, не забудь заправиться. Заправиться, ну так. Так, это сюда привезти. Соумил бельки. Что? А, и тут 2. И все. Я зараз на машине на лысой резине пытаюсь неяк, бляха, доехать. Усе, а ты что, не опранул ланцуги, ці что на коле? Не, гэта та, якую на Педро Бэй мы покинули. Я тебе казав, что вельмі добрый армейский трак. Ага. И ось я на ім неяк спробую на гэтай лысой резине доехать, и мне отрымливается пока что. Пока что. Ну, гляди. Ну, так и робится. Потому что я хочу завести гэты самый, реактивовать сервис-хаб там. Уже можно повертать гэтую машину. Так, вырулил, добра. Ну, давай. Сюды, гэта лево надо. Треба сюды спочатку, потім недзе вось тут. Може я туди з'їжджу без причепу, до речі? А? Куди? Ну, за гэтым апгрейдом. Ну, во что мне тягнуться? Ну, я ты его головний зараз причеп покинь отчаплю. на 10 на ровном месте, каб ён не перакуліўся. Але, ну, ты Гэта нема гарантыі. мяркуеш правильно. Не, просто ставь, чтобы ён был под углом, под кутом таким дышлом уверх крыху, и все будет нормалёво. Ну, я спадзяюся на гэтае, добра. Detach, і мне падаецца не. Бо ён нахіліўся. Давай Так уперед. вывези яго тады на гэта на асфальт і зганяй. О, маеш рацыю, да рэчы. Ну. Вось гэта добрая Асфальт. парада. Асфальт нікуды не збяжыць. Як кажа мой сябра, заўсёды гатовы падзяліцца з табой самым вартасным у жыцці. Напрыклад. Парадай. У любы момант просто Парады паўсюль. гатовы зашэрыць просто ось. Давай, родный. Что ты? Ледь живы.
Так, мне ж потым у правый бок, правда ж, не? Так, мне правый бок. Дед, Что? раби маркеры. Не будешь блытаться. Это просто и гениальный адвайс. Так, отчепляемся. О, зараз стало ровно. Выдатно. Все, поехали. І цудовно. Гэта было адначасова і выдатна, і цудоўна. Усё узгадываешь свою гэтую настаўніцу ва універсітэта. Так. Вось гэтая на табе ў душу зайшла, а? Такое не забудешь. Там, блин, наставница была добрая. Як чалавек ці як спецыяліст? Як спецыяліст, як чалавек, ну, як бы, як чалавек яна, ну, максімальна адэкватны. І як спецыяліст яна вельмі добра даносіць матэрыял, але яна такая... Каб здаць на 10, ну, там трэба было крыху пазубарыць. На 10. Мне Я ў тыя часы яшчэ не вучыўся, калі 10 увялі. Мой мозг спачатку зламаўся, таму што в сэнсе 10, а потым я ўзгадаў, што ўжо мои дзеці так опс, назад. Вось ён жа ж. Все еще будет. Дзеці мои у школцы навучаліся беларускай, там 10 былі, а тут... Дарэчы, у Польшчы 6-бальная, ведаеш сістэма? Не. 6 балаў. А пры гэтым ведаеш, які самы прыкол у гэтай сістэме? Гэта тое, што 2 гэта добрая адзнака. Як табе? Балы зверху ўніз ідуць? Не, тыпу з двойкай цябе прапускаюць далей, ніякіх праблемаў няма. Толькі не лічацца 0 і 1. 0, правда, я не бачу, каб ставілі, але 1 лепяць, ой, да бажы як. Ну, карацей, я магу зашэрыць сваю персанальную гісторыю з чымсьці. Давай, капітан піша. Ну, карацей. Аднаго забанілі, я ўпэўнены, яшчэ адзін сядзіць маўкліва. Усё слухае. Мабыць. Ну, карацей, мы ў Фінляндыі прыехалі, здавалі з сябрам экзамен. Ну, карацей, паехалі па абмену, як усе. Крыху адпачыць, там, пабухаць, патусавацца, всякае такое. Ну, то, што ўсе студэнты па Эразмусу робяць. Ну, і карацей, ідзем мы здаваць экзамен. Ну, все, готовились нормалёво, там конспекты, то еще писали, приходим, сдаем экзамен. У меня, короче, 2, у сябра 0. Ого. Ну, у Финляндии 5, то так само 5-бальная система. Я такой, приехали студентики. Ну, я, короче, шарабить, типа, пишу нашей этой тьютерша. Що там мається з наконт перездачі? Вона така, а кольки ти отримав? Я кажу, ну мені 2, у сябра 0. Вона така, ну так ён може перездати. Я такой, а я? А у тебе не. А у тебе, типу, по позитив марк. Я такой, у сенсі, хто в гэтым ёсць позитив? Так у вас уся група, із усієї групи 60 чоловік, на 3 здало тільки вот 12. Яшчэ 18 сдали на 2, яшчэ 10 на 1, а все остальные идут на пересдачу. Я такой, ну лады, типу не так уже и кепски, блин. Не таки уже ёлоб-то на самом деле. Не так уже чи древно. Але маті не зразумее. Так, чекай, планкс ці... Так, планкс. 1, 2, добре. Не бельки, а планки потрібні були. Дед, ну ты там приглядайся.
Я гляжу, як на апошнім тыдні мяркую не атрымаецца зрабіць, калі 2 разы запар я не тое хапаў. Так, зараз я еду на паліўную станцыю, бо інакш я не даеду нікуды. Ну ты, калі што, маякуй, мы там подцягнемся. Так, добра. Зробім правы тебе бок. рефілінг. Прямо. Едем просто. Як-небудзь, так. Ну, бляха, я гляжу на ютубе, у нас сёння з табой сапраўды нешта, бляха. Такое уже популярное, 8 чалавек. І там. Ну, тое, што пасля Ралефа застаецца Твічы. чалавекаў там 7-8, гэта такое было ўжо не першы раз. А ось тое, што на Хаця ютубе ідзе. трымаецца 8 у нас сёння, гэта штосьці для сноўранера неверагоднае. Та, просто мы вясёлыя, народ чакае на анекдоты і там, да, і так далее, і так далее. А што сёння ты іх не распавядаеш, як звычайна? А я не ведаю, я просто пытаюсь вспомнить нечто тое, за что тебе на Твиче не забанить. А, не атрымліваецца. Я ж там могу там расповести, там, ну, например, можно там про простый анекдот, да? Типу, О, чему Аріана на милиционеры ютубе, ходят, так само вітаночки Аріана. по два. Типу, один умеет читать, и другой писать. Почему милиционеры ходят по 3? Один умеет читать, Так. другий писать, третій розмовляти. Навошта яны ходять по 4, тому що четвертий повинен назирати за гэтымі 3 опасними інтелігентами. Якби, ну, тут не вельми складано. Так, гэта Але Баян, ж- яго ўсе ведаюць. Ну, вот так, это баян. Типу, можна там розповісти там анекдот про ДТЗ. Типу, 2 даишника оформляють ДТЗ, дорожньо-транспортне здарення. І, типу, один іншого питається: Петрович, як написати? Голова лежала на тротуари чи ці тротуари? Я не ведаю. Там потім звук пінка, голова лежала на проїжджій частині. Ось якби. Такі анекдоти Як бувають. ведаю, так і записав. Я Ну, такого так. не чув. Ну ось. Якби. Аня Що- слушать, скільки було, до речі. Аня у усю нас є статистику ще є? веде. Що у нас ще є з цікавих анекдотів? Типу. Байку з Коли- життя розповіді, може, є Ні, ніка. блін, байка з життя, це там. Да, там лепш такое не розповідати. В срок повели, що все не треба. Ну, да, і там і так уже чекають. Ну, можу розказати анекдот про оренду житла. Типу, приходить мужик до своєї жонки і каже: Сара, ми будемо жити у дорогой хаті. И она такая: мы что, съезжаем в самый респектабельный район? Нет, Сара, нам подняли квартплату. Все, що треба ведаць про габрив місцевих. Сьогодні, до речі, комісаренко некий там ролик випустив, як він... Ну, треба З переглядеть, двома. але бо у меня не було часу. Ну, там Дідков. До речі, у гэты раз у іх атрымалася добра. Так, consumables патрэбныя. Ось яны. Consumables. 2. Так, усё. Зараз будзем разварочвацца. До Карацей, речі, не байка з благі. життя. Учора ми пішли з колегами на корпоративчик з нагоди нового... сапраўды, да. я у цябе не запытаўся адразу. Бо Ось. ты учора напісаў, што там ел з імі ў Ел, рэстарацыі. ел. Так, було. Заказав собі бургер. У Американський, ресторації сапраўдны. Гудіні. Ні, такі, якби, тут же ж єно популярно, якби, у чому прикол Вільнюса, тут з любого фастфуду зроблять ресторанне блюдо на какой-то ляд. Але, якби, ну, атрымліваецца смачна, цудоўна, і вось гэта ўсё, таму, якби, ну, ось. Ну, карацей, мы сидим, я штосьці выпіў там нейкі коктейль з 2 ромаў, потым яшчэ штосьці взяў сабе нейкі сідр, ну чисто так, сидзець, цягнуць і гэта ўсё, размаўляць з калегамі. Тут калега іншы, які з мястэчка, якое бліжэй да Беларусі, ён кажа: слухай, ёсць тэмка,
Щось ти такий сумненький сидиш, гоу, типу, разгоним. Я такой, все, давай. Он такой, давай гэта возьмем. Я такой, что гэта? Типа такие іншыя калегі глядяць, якія больш такі там гарадскія, віленскія, такія, мы бы не рызыкнули. Типу, пашок не трэба, я такой, уже трэба, уже типа ўсё, як бы гонар задеты, уже як бы трэба ў любым выпадку. І там такая, типа самогонас, я такой, ну цікавы. Там типу написано, там 50% типа крэпасць, я такой, гэта мы замаўляем. І карацей, я на абодвух замовілі з шэлом. Такие типа, ну шо, за нас з вами, зачали з імі, такі, хобана, прокинули. Там просто все, блядь, іншие литовчики сидят, глядят, такие думают, что зараз здарится, что будет. Напружились. Нормалево, нам по кайфу, все як треба. Все як і задумывалось. Ну и нормалево посидели, потом они такие, пошли ще куди-небудь. Я кажу, блин, куди? Ну, такі, типу, нам треба місце, де баскетбол можна поглядеть і, типу, ну, випить. Я кажу, есть моя любимая кальянка у Вільні, Епохука Мастерс, на Ясінська 6, заходьте, там цудовно. Реклама. Тобі доплошують за її? Не, мне просто подобається, що, по-перше, там заўсёды чыста, там заўсёды чэлы слядкуюць, там кальян, ось чаша, вакол яе пастаўлена такая спецыяльная сетка, каб вуглі ніколі не выпадалі на людзей. Там вельмі цудоўныя чаі чорныя, зялёныя, там вельмі цудоўныя чаі з сіропамі і сапраўднымі фруктамі, ну і кальян там заўсёды на ўзроўні. Як правіла, вышэйшым, таму я як бы усім рэкамендую. Люблю, целую, рекомендую. Рекомендаціон, як каже один відомий блогер. Разданы. Тому ось. І ми по итогу поїхали. Я написав там, типу, у гэту кальянку, забукав нам віп-рум з теліком. А ми поїхали глядеть баскетбол. Да, до речі, там є ще... Не, там є ще плазми. Можна глядеть там відосики, можна... Там, до речі, стоїть PlayStation і Xbox. Якби, ну... На усі узрости, короче. А чується узровень закладу? Закладу. Ну, типу, блін, я не ведаю відповідне слово на білоруське, але ведаю на українське, типу. Ну-ну. А гляді, то у нас на ютубі з'явився нехто. Неназваний, до речі. Хіба што ён, як гэта, чакай, не сціплы чалавек, ён просто не хоча дзяліцца сваім імём. Заклаў нармалёў. Я не бачу, хто. На ютубчике глядзі, там, Anteras Build PC in UA. Ой, я не бачу. А у тебе топ-чат, напевно. Стоп, я не туди доїхав. Інтерактивний чат зробіть у себе просто замість топ-чата. Фільтр чату цікаве. Усе. Anteras Build PC in UA. Раз, два, три, чотири. Все, хлопець. Ну, гэта, конечно, цікаво, тому що ні один з нас там не живе. Пакуль, што мы спадзяемся. Але Бог дасть, так дык мы возьмем адразу, ты не переживай. Гэта вельмі дрэнная звычка не удавацца ў кантэкст. А я мяркую, што гэта і не той чалавек, за якога он сабе выдае. Тое, што ён у перакладчыку зрабіў сабе украінскую мову, гэта не азначае, што ён украінец. Не, ну мы можем просто... Яго YouTube баніць? У сэнсе яго YouTube баніць? Што ты маеш на ўвазе? Ну, просто я дам ему подумать 24 годины. Ну, можа, ачуняе. Нешта там добрае ў галаву прыйдзе.
Да, крыху контекст увойдзе. Ой, так, прабач, Анюта, я пропусціў твой каментар. Макса, у цябе ў гэтым годзе будзе карпаратыў у Варшаве? Не. На жаль, у гэтым годзе варшаўскі офіс не вырашыў рабіць нічога. Таму мы без карпаратыва. Усё, мы зрабілі гэта. Што ён вытварае, можешки? Так, давай, чакай, нешта гэта- яшчэ ці на гэтым усё? Да не, 21:50 я зараз даеду до вышки. Потому что, ну, глядзі, мы Blackbird наогул закрылі. Morrison Mining тут засталося, ну, типу, наогул такія касметычныя рэчы. Ну, Угу. типа, Drilling Tax, Supply Crates, Cargo Delivery. О, Cargo Delivery? Чакай. Во, дед. Остаўся одна доставка, там, дзе нам патрэба будзе High Saddle. Ага, трэба прадаць такім вопадкам. А, я тут і прадам гэты трейлер тады. Ну, прычэп, ну так, прычэп прадаваць тут. Мы ў наступным разе з гэтага пачнем. У нас засталіся бравенні, у нас засталіся, ну, карацей, просто суперордеры і там каргапакаліпсісы, ну і там мелачоўка розная, але гэта ўсё зробіцца. Ну, просто зараз я ў Педро Бэй, можаш пасачыць за мной. Я зараз даеду, адкрыю гэту самую. Так, мне дакладна трэба прадаць не прычэп гэты ці не? Ну, можешь зараз продавать, потому что мы потом Всё. тебе поставим на высокое седло. Можешь продавать, эвакуироваться и ехать у Педро Бэй. У Педро Бэй. Добра, як скажаш. Головне поставил высокое седло. Угу. Блин. Опять скрипить потертое седло. Так, кастомайз. Садимся сюды. Хай-лоу. Все. И у Педро Бэй. Шуршим. Так, где переход у меня тут? А что мне цегла, до речі, тут выделена нібы... А гэта твоё? Твоя задача з цеглою була? Яка це? Да забійте на гэту цеглу, вона нікому не потрібна. Так, Коли буде треба, ми її заберемо. Mountain River. Треба А їхати в Mountain River. гэта з другого таска, дед. Угу. Да. Так, все, управо и... Ой! Поехали. І знову сипнаємо. Так, щось мені подається. Може не подається? Дед не подається. Короче, блін, буде складано, але я здолію. Ух, понесло. Я здолію. Что ты там робишь такое? А ну, показывай давай. Дед, зараз ми тобі знайдемо щось цікаве. Щось ти вже будеш тягнути з води, напевно, ні? Не. Поляпшення. Improvement. Апгрейд тут нема. Але мені потрібно не помереть зараз. Есть такая темка. А куди ти їдеш? Я не бачу на мапі ні одного поліпшення. Тут усе собране. Ось гэтым і адрозніваецца. Ага, професійний гулець і дід. Так? Да. Ну, бляха, сколько у меня там уже, давай зараз скажу. 1500 годин. Ось. Якби. Гэтым усё, якби, і... А мог бы на гэтыя гадзіны змяніць, ой, у сэнсе, пераўтварыць у доход свой, у прыбытак. Так я такі... План такі і быў. План быў такі. Так. Штосьці выйшло не так. Мы штосьці робім не туды, але ўсё адно, мы зоркі беларускамоўнага летсплею на ютубе. Ой, зорка, давай без зорак ужо. Людзі добрыя, кавылі, які з тым шляхам яшчэ не падпісаліся на ВРВ і вам падабаюцца гэтыя гульні, я не ведаю, чаму так адбываецца, правда, а то ласачка па спасылцы на ютубе, пераходзьце на яго на канал.
У тебя Вялікі уже там дзякуй. 800 плюс роликов по гэтай гульні, правда? Так. Там, ну, по РДР-ки 30 з копейкамі, ну і по SnowRunner там 800 з чимсьці. Але будзе новая гульня. Яшчэ багата роликаў по Expeditions ад Runner Game. Там, карацей... Мадранер, так, яшчэ у цябе там быў. Expeditions. Expeditions. Добра. Мадранер это наогул іншая гульня, яна кароткая, але таксама пра тое ж самае. І дарэчы, Я поехал. ось ты кажаш, усё собрана. А я тебе Но. глядзі, што знайшоў. Advanced Special. Advanced. Пакуль што няма паведамлення ніякага. Оп. Павінна прызнаць. Ёсць. А чаму на мапе не было яго? А, тому що в шэрай зоне, па-за межамі, бачиш, што? Ага. Да, блин. Не На всё так хвилинку просто. отвернулся и все, пиздили. Да. Спионерили. Так, Ой, бляха. ну, все, ну, 2 годины, слухай, мы с тобой маль что отстримили. Заезжай до Педро Бэй. Стопест. У мяне зноўку знік інтэрфейс. Памятаеш, на што ты мне там казаў націскаць? Backspace. Backspace? Не. А, не, под бэкспейсом такая кропка. Там, где эти слэши. Промы и косы. О, усё, точно. Так, ладно. Отворотный слэш. Отворотный слэш. Чаму гэта людям падабаецца? Таму што, ведаеш, усе такія крутыя сабе менеджеры, працаўнікі офіса, а ў душе яны проста хочуць весці трак на 15 тонн. Не, бо гэта прасцей. Я табе, як праектны менеджер, магу сказаць, што з людзьмі цяжка бывае. А асабліва вось я ніколі ў сваім жыцці не сутыкаўся з такімі людзьмі, як у айцішцы. Божа. Тут сустракаюцца, скажу табе, 35 гадоў, але дзіцё малое, бляха, неразумнае. Ну, так цяжка з такімі табе не перадаць. І нічога ты яму не дакажаш. Ён нічога не дакажаш, бо ў яго зарплата вышэйшая за тваю ў 2 разы, і ён такі, бляха, увесь сабе. Звезда. Звезда не то, зорка такая, што, блях, любую звезду перакрые. Што ж з такімі людзьмі рабіць? Цяжка з такім. Вось не паверыш, Не, але я звяртаўся за дапамогай аж да зама дырэктара. Не, сё не чапаў. Мальш. Бо сё не наш чалавек, ён. На ўзроўні. Ён representative functions несе. Ну, так, ён, па сутнасці, сіо нашага аддзелу, вось так, кажа, можна сказаць. І толькі так можна было з ім размаўляць. Па справе, а не просто так. А типу што, чел просто, ну, завала гэта самае? Валіў праект, натуральна. Валіў праект, пры гэтым слаў нахер па справаздачах. Не навошта. Ён лічыў, што ён робіць важную працу. Вось, і тое, што я яго турбую па статусах вельмі часта, гэта непатрэбная рэч. А я, як проектны менеджер, я ж павінен ведаць, на якой стадыі знаходзіцца проект. Ну да, мы хоць едзем куды-небудзь, ці не? Так, ці стаім на месцы, ці едзем. Вось, і он просто ось у наглую пісаў у чату, типу, ніякага статусу, ідзі нахер, і ўсё. Я заняты. А па факце валіў усе дэдлайны і ўсё астатняе. Што з такімі людзьмі рабіць? Ось. З вышыні свайго вопыту. Досведа? Ці калі няма асабістага падыходу, то бок не атрымліваецца знайсці, шукаць аўтарытэт, да якога ён прыслухоўваецца. Найчасцей гэта чалавек, які яго прыймае на працу. То бок ён з ім інтэрв'ю праходзіў, інтэрв'юваўся, так. Карацей, варыянт Губін не адразу, да? У айцішцы? Не ў якім разе. Гэта, бляха, не калгас. Прагрэс, дзе я калісьці працаваў. Так, мы едзем на Педро Бэй.
А сюди. Педро Бей. Так і ёсць. Актуалочка. То бок тут у айцішцы падыход зусім іншы. Тут нават ведаеш, у мяне калісьці было такі эпіздой, як ты любіш казаць, што сейлс, так, твой уплыў адбіваецца на маёй свядомасці. Вось, калісьці быў гэты пресейл так званы, то бок перадпродаж дамовай і так далей. Я вось распавядаю пра гэты досвед, а там просто сейлс, яна, ну, дзяўчына такая маладая, зялёная, там, ну, гадоў 20. Ужо там не пытаешься колькі і ўсё такое, ці ёсць у яе досвед у продажах, ці не. Але, карацей, яна вельмі хацела зачапіць гэтага кліента, а там сапраўды добры кліент у сэнсе таго, што і грошай багата, таму што прэстыжнае месца, вельмі багатае месца для, як гэта званых, не шляхты, як-то, для дваранства, карацей, брытанскага. Набіліці. О, малайчына. Вось, менавіта для іх такое месца было, і ім трэба было вырашыць адну праблему, якую мы маглі вырашыць. Ангельскай мовы. Напішыце нам, мы вам зробім нармалёвую рэкламу. Карацей. Вось. І яна, ну, вельмі хацела. А па выніку таго, што мы з ім паразмаўлялі, я і яшчэ цімлід наш, выходзіла, што, ну, насамрэч мы ім не можам дапамагчы ў тых межах, які ў іх ёсць па бюджэце. Ну, немагчыма. То бок ім гэта не трэба было. А як жа маральная падтрымка? Падтрымка. Грошы. Вось. І дзяўчына пакрыўдзілася, і дзякуй Богу, што яна ўжо пасля званку нашага казала нам асабіста, што вось мы такія кепскія, што... Ну, тыпу, можна ж было зачапіць гэтага кліента, можна было зрабіць з яго кліента і ўсё такое. І вось я распавядаў пра гэтае на збёркі наш. Ну, у айцішцы, калі што, норма, калі ты з усімі робіш сазвон, сейлзамі і усімі астатнімі спецыялістамі, і шарыш вось гэты досвед без імёнаў, проста распавядаеш, што і як было. І калі я распавядаю, там адна дзеўчына, як яна магла, ты што, это ж немагчыма. Ну, гэта смяротнае пакаранне, насамрэч, калі ты аб гэтым кажаш на сазвоне вось перад патэнцыйным кліентам. Разумееш, што калі сейлс пачынае лупцаваць, скажем так, каманду распрацоўкі экспертаў, назовем гэта так. Вось, я такі, не-не-не, тыпу, да шаленства давай не даходзіць, усё было па-за званком. Такім шляхом мы разышліся. Але, калі вось такая думка прыходзіць у галаву, то бок чалавек неяк сабе уяўляе сапраўды гэта, што можна вось так вось зрабіць неяк. Вось. І гэта, зноўку, бачыш, памер, аб чым я хацеў распавесці, аб тым, што памер піздзяца, які адбываецца ў айцішцы, і пры тым, які ты ведаеш, напрыклад, так, калі ты вось паляшук, ты ж ведаеш, які піздзец творыцца ў нас, робіцца ў нас на вёсцы. Правда, то бок памер... Абсолютно так, это нібы розныя сусветы. Не, я тобі так скажу, у нас якби у тым рэгіёне адкуль я, там по-рознаму, тому що якби колхози паспяхова паміраюць, так? Но... А фішка ў тым, що у нас якби адкрылі фішку, у нас добрыя ягады растуць. Ну я памятаю, ты ж сам займаўся гэтым. Вось, і у нас, тыпу, якби ўжо зараз на гэтых сёлах, на дзярэўнях, і вось гэта ўсё, у нас просто ёсць там, ну, ўсё ж, калі круціцца навокал прыватных прадпрыемств, а там, якби, вось, ну, такія прыколы нікаму не трэба. Вось там уже больш-менш, ведаеш, такая... Яно пакрыху едзе вось у такую еўрапейскую дзярэўню, таму што, как бы, ну... Вёск. Прыватны ўласнік, ён не будзе цярпець вось там ні бухарыкаў, ні вось гэтыя прыколы з рукапрыкладаннем, і вось гэта ўсё нікаму не трэба. Пры гэтым ён будзе аптымізаваць яшчэ сваю працу, каб менш часу вытрачаць. Так. І там як бы ўсё как бы адно да аднаго і юбка ў складку. Я памятаю, калі я працаваў, то у мяне колькі там было на ферме, чакай, я зараз узгадаю, 32 чалавекі, апроч мяне і заведуючага. То бок, ну, 34 цалкам, калі так казаць, так. І, у вас былі мёртвыя душы? Не было.
Ну, я про іх не ведаю, насамрэч. А па факце, напэўна, былі, як яшчэ яны там зарабляюць сабе грошы на пасаты і дачы. Крацей, по-рознаму, именно, што менавіта. Я памятаю, вось што было, дарэчы. У мяне у адным з стойлаў, так, то бок будынкаў, дзе стаіць быдла, вось, там было 2 галавы лішнія. І потым, калі мы пералічылі іх усіх, гэтыя 2 галавы зніклі. У прыбытак з'ехалі. Так. То бок, ну, зразумела, куды і адкуль яны ўзяліся. Упершыню ў жыцці ў калгасу прыбытак супрацаваў, вы взялі і перарахавалі ўсё. Прыдуркі, ну. Так, бляха, я хоць туды еду, спадзяюся, што туды. Не, ўсё ты туды едзеш, ты ўсё едзеш туды. На скрыжаванні просто зупыніся, пачакай, зараз прыеду да цябе. Добра. Давай, родны, цягніся. Вось, што я... узгадаў, што я на гэтую ферму, я памятаю, я неяк на паперцы просто сядзеў, планаваў нешта сабе. Ну, бляха, уяві сабе, чалавек з вышэйшай адукацыі, з універсітэту прыйшоў працаваць, у яго яшчэ пры гэтым былі планы там на... У той момант яшчэ думаў, меркаваў, ці ісці, ці не ісці ў гэту аспірантуру, каб кандыдацкую абараняць і гэтак далей. Вось, просто накідаў, што па факце на ферму гэткую трэба 7 чалавек і 2 на падмену, то бок 9. Разумееш? Ну, як бы... Ну, безумоўна, гэта было нікому не цікава. А я не здзіўлюся. Таму што... Ну, тыпу... Ты занадта разумную мне сказалі. Ідзі займіся чымсьці іншым. 100%. Я табе раскажу, як у нас типу працавалі, таксама, ну, маладыя хлопцы прыязджаюць пасля універсітэту, такі, типу, ну, давайце мы то, що, ну, нахрена вы гэта жыта тут сееце? Ось, ну, яно, ну, расці херова. Як бы у вас там кіслотнасць зямлі не падыходзіць, яшчэ што-небудзь, ну, у чым сэнс? Мы просто штогод мы пераводзім... Дед, повернись. Что здарылася? Што? Зараз ты не туды едзеш. Усё, чакаю. Вернись на шлях, зараз я прыеду. Так, чакай, Анюта нешта напісала. Такія людзі просто працуюць на некалькі фермаў, расстаўляюць прыярытэты в залежнасці ад таго, дзе ім больш плацяць. Не заўсёды. Яна мае на ўвазе пра гэтага чалавека, які там сабатаваў праект у мяне. Часам здараецца, што ў іх свой праект ёсць, так званы пэт-праект, на якім яны могуць зарабляць, вось, і яны цалкам адданыя па ягоным падтрымцы. Такое таксама бывае, не меней часта сустракаецца, як і тое, што яны працуюць на некалькі кампаній. Дзед, за мной паехалі. Зразумеў, давай. І вось у гэтым выпадку, хутчэй за ўсё гэта і было. Тое, што ў чалавека быў пэт-праект, ён аб ім клапаціўся, а ўжо на працу часу не было і проста-напроста цягнуў час, як толькі мог. Ну і карацей, у нас хлопцы таксама маладыя прыходзілі працаваць у гэтых калгасах, але ўсё чым скончвалася. Тыпу, усе гэты прадседателі кажуць, ну глядзі, мы зараз пачнем працаваць, зменім монакультуру, мы за змену монакультуры, па-першае, не атрымаем датацыі, таму што яна тут херова расце. Па-другое, мы ж выйдзем у прыбытак, а гэта значыць, што мы яшчэ на паліва не атрымаем датацыі. А ты знаешь, мы не спіянерым нічога. Типу, прыбытку не будзе, типу, у чым сэнс? І там такія чэлы, так типу ж, ну, у нас ж будзе прыбытак у кампаніі, ну, як бы, прыбытак ж будзе, не, у нас прыбытку не будзе, типу, чым разгон. Так што, ну, беларуская сельская гаспадарка, пакуль яна дзяржаўная, прыбытковая не будзе ніколі. Там, ну, ёсць, шчыра кажучы, на раён ёсць адзін калгас,
які прибуткові, но там все крутиться за кошт того, що там просто председатель уже сколько лет сидить, гэта яго персональный проект, Ось, йому гэта ось, все толькі так. цікаво, яно все двигається. Ну, блін, Ці підтримка змениш на ёсць. іншого, і Мгм. все, і амінь. Не, Ми нават не нікуди- тое, каб праект, Ми яшчэ нікуди не часам поїдемо. я найчасцей сустракаў тое, што у прадседателя Яны гэтага адтуль. ёсць амбіцыя пайсці ў дэпутаты, напрыклад, і дамова, напрыклад, з кіруючымі гэтымі раённымі органамі. І там, в такім выпадку, датацый падае больш, прыкрываюцца лепш, скажем так, гэтыя ўсялякія чыннікі негатыўныя. Дед, Я- пайсці ў депутаты гэта як бы ўсё адно, што забрацца на пенсію. Не скажи, не Беларусі, скажи. я хз. Не, былі сведкі там, калі пан Мяснікович прыязджаў у адзін з раёнаў, як ён там да гэтай дэпутатаў адносіўся. Там, блин, ну амаль што не абассалі. Вось гэтую цыстэрну? Не-не-не, вось шлангакабель. Вось ты Шланга, прямо ў яго што? уедзеш зараз. Ты прямо ў яго зараз уедзеш. А, Камеру во, павярні. все зразумеў. Ага. Всё. Ну що, я лічу, що ти можеш причепитися, і гэта ми пакінем на наступний епізод. Дамовіліся. А Ну, пытанне не ўзнікне, што мы будзем рабіць. Ну, да, Будзе зразумела адразу. Ти загрузишся, цепанувся і поїхали. Зараз Так. я тобі ще заправлю. Чакай, піпірку. А, переехал. Ну, давай. Ёсць траплянне. Чудово. Давай, заправляй. Всё. І будзем на гэтым скончваць. Всё, глуши двигатель. Як? Рухавік. Б. Б. Бром. Готово. Ось, я зараз тут ще криху пороблю. Що там за гэта потаємне у тебе ніякі місії? Ну, треба з бочки злить, треба у этот А. GMC-шку заправить. Тут Палівоменеджмент. так, ти ж все ведаєш, якби, ну. В опит, розуміння багатьох процесів, ну, якби, все не просто так. Ух, добре, ось Готово. зараз ми на сьогодні зробили те, що планували. Так що все це. Давай, до речі, поглядім. Тут заховатися ж нельга, А, можна ну так тільки гляди, те моє я меню. можу return to my menu, так. Зараз мені викине, я зараз скажу, що у нас по результатам. Так і у мене буде так само тое саме. А, ну ось. Гэта ж плашка. Гэта я ж заўсёды просто экс-гейм цікаў таму. 7 місій. До холера. 7 миссий, 2290 экспириенса, 1 апгрейд и 21250 долларов. Выдатна. Усё, яшчэ пазітыўны момант, сапраўды трэба будзе рабіць у наступны раз сумесны чатик. Я спадзяюся толькі, што ён не моцна перашкодзіць агляданню відэа, таму што ён будзе знаходзіцца недзе там у вас на экране, ці справа, ці злева. То бок людзі будуць бачыць і каментары на Twitch, і каментары з Ютуба, то бок неяк паміж сабою размаўляць. Так, там пажаніць. Справды. Я всегда юзаю гэта, тот самый, типа, мне коллеги, типа, полахали, потому что есть такой термин interoperability, калі паміж двумя системами можно наладить взаимодействие так, что оно будет працаваць одно с другим. А я, карацей, забыўся про гэта слово, я такой сижу и такой кажу, окей, we need to merge these two systems in order to exchange data more efficiently. И все такие, бля, ну это смешно, блин. Ну, увогуле, насамрэч, амерыкосы вельмі часта выкарыстоўваюць Mary. Ну, так, да, я ж ведаю, что, типа, это ж все-таки, ведаешь, срачка, знаком, типа, English, British language. Гэта як семантыка называецца. Семантыка слоў. Ну, вось. Добра, дзякуй вялікі за прагляд, як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, падпісвайцеся на канал ВРВ, калі вы на Ютубе, і цікавіцеся гэтымі гульнямі. І я так сама деда. РДР, та не забывайце, конечно.
Зрабі на Твічы рэйд, абавязкова паспрабуе Арыяна. Адзінае толькі падкажу, што мінулыя 2 разы былі няўдалымі. Чамусьці не робіцца рэйд, чамусьці не робіцца, адмаўляе. Карацей, на Ютубе ўсё. Усім да пабачэння, добрай пятніцы, ачмурэнных выходных. Вось, мы з вамі пабачымся ўжо на наступным тыдні, як я казаў. Прыблізна аўторак, серада, можа быць чацвер, залежыць ад таго, як я выйду з гэтага стану. Вось, а пра стан, калі што. Так, будзем адпачываць. Пра стан вы даведаеце, калі пераматаеце на пачатак гэтага стрыму, там пра ўсё падрабязна. Вось, а на Твічы, калі ласачка, яшчэ пачакайце, зараз будзем вытвараць нешта. Усім пакуль. Усім пакуль, сапраўды, усім пакуль.